Вітанки, вітанки. Зараз будемо починати. Так. Добрий день, вітаю. Сьогодні працягваем далей Divinity Original Sin 2. Гэта новы пятнічны стрім і зноў перамагае Divinity Original Sin 2. Яна прыкладна кожны другі тыдзень перамагае. Вось, думаю, што за абвяшчэннем новай часткі Divinity, ну як бы просто Divinity, якая яшчэ выйдзе, яшчэ чакаецца, толькі абвяшчэнне было на ТГ, варта будзе прайсці просто Original Sin 2. Таму я можа яшчэ одну серыю зладжу. Я так разумею, мне яшчэ далёка, так? Ну, тыпу, я думаю, што я дзесьці толькі ў першай трэцяй гульні і толькі дзесьці палову першай трэцяй можа прайшоў. Так, па адчуваннях, так? Трэба ж, каб да новай прайшоў. Ну, я думаю, да новай яшчэ часу ёсць. Прям хапае. І новая, яна ж хутчэй за ўсё, як Ларіаны робяць кожны раз. Яны выпусцяць у ранні доступ, і з гульцамі потым даробяць гульню, і толькі тады яна афіцыйна выйдзе. Ось. Я-то і на раннім доступе набуду, тому што яны кожны раз яны яшчэ робяць такую штуку, што ў раннім доступе яна танней. То бок яна даражэе у момант рэлізу. Па-моему, калі не памыляюся, па-моему, у Baldur's Gate такое было. Ось. Яна была танней на прадзаказе. Ну, то бок у раннім доступе. Ось. Так што карысней набываць заранее, але дакладна было за Original Sin. Вось гэта я дакладна скажу, я набываць да таго моманту, як яна выйшла, было дакладна танней. Гэта я яшчэ памятаю. Так, у нас бягучыя падзеі. Мы знаходзімся ў горадзе Дрифтвуд, і гэты горад яшчэ і мае пад сабою, скажем так, схаваную карчму, можна сказаць, так? І мы ў ёй і знаходзімся. І вось у гэтай схаванай карчме мы зараз і ходзім, зараз паспрабуем сабе знайсці нейкіх яшчэ, ну, даведацца, што тут ёсць, што адбываецца. Ларіса, вітаю. З усімі паразмаўляем тут паскончваем. Я думаю, што ў Дрифтвудзе, па-моему, застаўся адзін будынак яшчэ глядзець. Паглядзім, ці паспеем мы. Ну, бывае такое, што тут зацягваецца сітуацыя, але, ну, мала ли там шмат паверхаў альбо шмат падзей у гэтым будынку будзе. Вось, але пасля гэтага я бы хацеў паспрабаваць адвесці перчыка, калі мы скончым з Дрифтвудом. Я жадаю перчыка адвесці дататы по задзеўбаў, бо кожнай бойцы мне патрэбна прыходзіцца перазапускаць толькі за яго. Я набуду дакладна, вось ці змагу стрымацца не нагуляць 100-500 гадзін, не ведаю. Ну, паглядзім. Ну, як мінімум, я пачатак пагляджу. Ну, я як бы запушчу, пагуляю трохі, можа, гадзінку-дзве, і каб не нагуліваць больш, я проста на гэтым скончу. Проста з ДНД мне было прям у самае сэрца, як з Baldur's Gate 3, там прям трапляла, таму... Так, яна не ведае, хто мы такія. Як з ёй? Так. Ну, тут усё гэтае тыпу мне нельга кранаць. Давайте не будзем, а то гэта заўважыць яшчэ. Я не думаю, што тут нешта прям каштоўнае будзе. Вось, давайте да дворфа гэтага пойдзем. Паўстанца. Так, што табе патрэбна? Босс заняты. Сказаць, што мы тут па справе. Добра, босс будзе шчаслівы пачуць добрыя навіны. Слухай, не губляй яго час. Гэта вельмі выбуховыя часы. Паводзь сябе з павагай. Ладно. Калі такая справа. Оу. Тут дворфійка нейкая параненая. Ну як, звязаная і параненая. У яе ёсць. Гэта у Логара гэтага ёсць. Нам бы адмычкі, дарэчы, яго набыць. Нам яны патрэбяцца, так. Хутенька набудзем іх. Мне ёсць што-небудзь прадаць яму ўзамен? Кінжальчык гэты нахрен нам не ідзе. Ладно. Няхай проста адмычкі будуць. Я вырасту цябе, Марла, быццам бы ты была, ну, маёй дачкой. А ты... He lifts his right arm, showing a white bandage beneath his ribs.
A wet red spot shows Угу. through. Ён падымае сваю правую руку, а пад ёй перавязку на яго гэтым самым, на яго баку. Мокрае чырвонае пятно ну, працякае скрозь яе, карацей, на яго прынула. This ain't the thanks I expected. Гэта не тую пацяку, якую я чакаў. Who sent you? Хто цябе даслаў? Добра. The formidable dwarf slams his fist on the side table. You hear a loud crack. Магутны дворф б'е кулаком по боку стола. Вы чуеце глосны скрыгат. Enough! Do you know they killed Anna? Do ya? Start talking sense or I'll take that tongue right out of your mouth and fry it for supper. Окей. Я спадзяюся, што з супартыйцамі атрымаецца не так трагічна, як тут. Ну, паглядзім. Мне падаецца, Ларіяны, скажем так, з Baldur's Gate 3 зразумелі, што свае межы дазволенага, што іх няма, і карацей будуць херачыць проста. Прям штосьці гэткае. Хопіць. Ты ведаеш, што они забілі Анара? Ведаеш? Пачай ужо што-небудзь карыснае казаць, альбо я выражу твой язык ад свайго рта і засмажу сабе на абед. Ну, нам сказалі, што ён выбуховыя часы і помаўчаць. Няхай разбіраюцца. Дворфаўскія разборкі, гэта дворфаўскія разборкі. Гэта трохі не наша праблема. Бан Кейт. Прымусьце казаць, альбо няхай яна сцячэ крывёю. Яна не адна з маіх ужо. Вітаю, Вячеславіч. Давай яе ўдачарым, будзе ў нас яшчэ адно праблемнае дзіця. Я ж не ведаю канфлікта ўвогуле. Ну, типу, можа быць, яна рэальна ляснутая, можа быць, у гэтым ёсць нейкі сэнс. Ну, ён мае, як лідар бандытаў там, ну, бандытаў-паўстанцаў, ён мае поўнае права на яе злавацца. Так, тут, як і любы, у прынцыпе, чэл. Я не ведаю, наколькі ён жорсткі і непрыемны, як татка, альбо хто там. І што, якая ў іх гісторыя, просто мне рэальна не хапае інфармацыі, каб нешта казаць. Яго позірк, снір, хутчэй позірк, пераходзіць з звязанай дварфікі на цябе. А ты? А тебе лепей была бы добрая нагода, каб прайсці сюды. Давайте. Тут такая праблема, я не памятаю, навошта я тут з ім. Я магу паглядзець у дзённік зараз? Магу. Все. Альбо не магу. Ой жа халера, я не памятаю, навошта я тут. Ну нічога, мы там захаваліся. Ты храбры сюды заваливацца зараз. Я спадзяюся, што для цябе было бы вельмі файна, каб у цябе што у цябе ёсць добрыя навіны для мяне. Так. Так, вось, ёсць варыянт сказаць, што майстар Сіва даслала нас, сказала, што мы можам дапамагчы, ён можа дапамагчы нам. Ну, бардэль там уже шукалі, навошта нам яму казаць пра бардэлі. У мяне прызначылі нараду на 13:00, потым перанеслі на 14:00, цяпер сказалі, а давайте ў 16:00 стэлефануемся і вырашым калі. У мяне працоўны дзень да 17. Ачмурэнна. Дык няхай стэлефануйцеся на 16:00 і дамоўцеся на панядзелак. Так. Сказаць, якія ж навіны ён бы жадаў пачуць. Калі у цябе ўжо няма адказу на гэта, то хутчэй за ўсё у цябе і няма чаго, што мне распавесці.
The large red spot in its center has grown larger and wetter. Ён хістаецца і кранаецца сваёй гэтай самай павязкі. Пятно пачынае распаўзацца далей. Што цікава, у яго няма ніякага статусу, то бок я не магу накласці на яго заклён, які лечыць. Я хацеў спытаць, навошта ён мне патрэбны? Вось у мяне ёсць. Come, sister. What did you think was gonna happen? Так. Дзе было? Па сутнасці, глобальна наш галоўны квест атрымаць сабе настаўніка. І ён можа быць нам патэнцыйным настаўнікам. Than it needs to be. Хронікі. Уздым дворфаў. Так, гэта ўсё ж фігня. Гісторыя Чырвонага прынца, гісторыя Іфана. Пачакайце-ка, чырвоны бык, карчма, пазнаёміцца з баранам. Ладно. Гэта добра. Зніклыя магістры. Пачакайце-ка, мы там дзесьці ў гэтай карчме ёсць бэран, якога мы не знайшлі. Ну, мы зараз, дарэчы, у чорным быку, просто мы пад ім, як бы, знаходзімся. Трэба знайсці гэтага бэрана. Working for the DO, I bet. Так. І нам сказалі даследаваць якраз такі гэтых дворфаў. How could you do it? Вось оно, у чым прыкалдаш. Я зараз пакраху згадваю, што мы рабілі. Так. Ну і вось асноўны квест, гэта якраз такі навучыцца... ну гэта ўсё асноўны квест, нягледзячы на тое, што падавалася бы не звязаныя рэчы. Мне патрэбна пачаць кантраляваць сваю крыніцу. We ain't gonna keep you around much longer. Добра. Ладно, працягваем размову. Making this much harder than it needs to be. Прапанаваць яму яго падлячыць. Leave a wound alone and it'll patch itself right up. Longer it takes, the less likely you'll let it happen again. Так. Пакінь гэтую рану ў спакою, і яна сама сябе зашые. Яна сама сябе зашые. Чым даўжэй гэта займе, тым менш верагоднасць ты б дазволіў, што гэта здарыцца яшчэ раз. Цікавы падыход да жыцця. Вітай, Юджин. Там казлінам бы нейкі быў, які ўплыў. Ён прапановваў паляванне. Так, вось ён прапанаваў паляваць якраз-такі на гэтых дворфаў. Я зараз можна просто нахрен яго слаць. Я просто хацеў, не ведаю. Я тыпу пагадзіўся, але гэта просто дадатковая наводка была. Так. Заўважыць, што гэта рана ад нажа. Не выглядае так, што ён бы дазволіў нешта такое, каб нешта такое здарылася. Sure I did. I lay my trust where I shouldn't have. Won't happen again. Вядома, я дазволіў. Я даверыўся там, дзе не было патрэбы давервацца. І гэтага зноў не здарыцца зноў. So, how'd you make it out of Fort Joy? Я адразу да справы. Як у цябе атрымаў... слухай, як у цябе атрымалася выбрацца з Форта Джой? Спытаць, як ён гэта даведаўся. Мы прабраліся незаўважнымі для вялікай колькасці магістраў. I've got people. У мяне ёсць They've людзі. got people. У іх ёсць людзі. People talk. І людзі размаўляюць. Magisters never shut up long enough to listen. І магістры ніколі не затыкаюцца дастаткова надоўга, каб паслухаць. But me, I love a good story. Але я люблю добрую гісторыю.
Here's one I heard lately. A group of strangers landed on the beaches outside town. Meister Seaver's people. Вось якую я чуў не так даўно. Групка незнайомцаў прызямлілася, як это прызямлілася, у сэнсе, па сутнасці прызямлілася, так, выйшла на бераг на ўзбярэжжы па-за межамі гораду, і гэта людзі мейстрасівы. You one of her little seekers? Chasing down Godwoken and begging them to save us all? Ты адзін з яе маленькіх шукачоў. Шукаеш богабуджанага і моліш яго, каб ён нас усіх выратаваў. Заўважыш, што ён не вельмі гучыць упэўненым у іх справе. All just been telling us all kinds of this and that about Godwoken. Haven't seen any evidence of them myself. Орден расказваў нам розныя гісторыі наконт богабуджаных, і я пакуль не бачыў ніякіх пацверджанняў самастойна. So no, I'm not Так што не, convinced. я не перакананы. Вячеславіч, The Lost Vikings перамагала ўжо. Дзесьці на папярэднім, пазапапярэднім тыдні. Так. І на год The Lost Vikings отправляется 900. Дякую вялікі. Першы варыянт. Гэта занадта надменны, карацей, варыянт. Першы, сказаць, што мы ёсць богабуджаным, ён можа пачаць маліцца нам у любы момант. Так. А другі мне больш падабаецца. Яго можна ў гэтым не вінаваціць. За ўсю гэтую і за ўсю паводзіны ордэна рэчы ўсё становіцца навокал толькі горш. We're swirling the drain. If someone doesn't plug it, we'll slip down easy as you please. Мы ўсе сцякаем у сток, і калі хтосьці не заткне яго, то мы ўсе гэта самае прападзем там. So? Што What ты do you жадаеш? want? Спытаць яго, ці ведае ён, чаму мы тут. Reckon I do. Knowing Seaver, she sent you looking for sorcerers, I bet. Думаю, што так. Ведаючы Сіву, яна хутчэй за ўсё адправіла цябе ў пошуках магаў крыніцы. Мы ёсць, ён проста не ведае пра гэта. And it just so happens I can help you. Depending on what you can do for me. Так. І так здарылася, што я магу табе дапамагчы, у залежнасці ад таго, што ты можаш зрабіць для мяне. Так. Спытаць, што ён жадае ўвогуле. Давайте даведаемся. He gestures towards the bandage across his side. Ён паказвае на перавязку на сваім баку. Had a bit of family trouble lately. У мяне апошнім часам невялікія праблемы ў сям'і. Мая дзяўчына марла, ёй трапіла нешта ў галаву, і каб прыйсці да мяне з кароткім клінком. That ain't like Marla. Гэта не падобна на Ain't Марлу. like her to pull the silent treatment either. Something's going on. І не падобна на яе не казаць нічога. Штосьці дакладна адбываецца. And wouldn't you know it, that blade she used wasn't any normal bit of steel. Belonged to another of my І каб ты ведаў, гэты клінок, які яна выкарыстала, не нейкі звычайны кавалак металу. Ён належаў калісьці аднаму з маіх людзей. guy's name is Mordus. Яго клічуць Мордус. Але ён адзінокі, трохі адзіноткі, але разумны як халера. I sent a few guys to go check on him. Я адправіў некалькі хлопцаў праверыць, як вывел справы. Спытаць, ці ён ведае нешта пра Марлу, але ніхто яго так і не змог знайсці. I'd like a word with the guy. Я бы хацеў з ім паразмаўляць. Спытаць, ці жадае ён, каб Морду... Ці чакае ён, што Мордус перажыве гэтую асабістую размову. That'd be up to him, wouldn't it? Гэта яму рашаць. No one's seen him in a good view. I've got some people. Яго checking out his house некаторы to час уже track ніхто him не down. бачыў. Я адправіў некаторых людзей праверыць яго дом каля карчмы.
Tell them I sent you, and they'll let you know what they found. Скажи їм, що я Truth is, вас They відправив. might be glad to see you. Reckon a sorcerer will have better luck finding one of their own. Я не скажу тобі, що не знайшли. Направду, я не... Так, справді я не можу бути щасливі тебе побачити. Лічу, што мага крыніцы могуць быць больш, можа больш пашчасціць, каб знайсці аднаго са сваіх. А вось пра мага крыніцы ён, падаецца, не даведаваўся дагэтуль. Чаму ён раптоўна пра мага крыніцы сказаў, калі ён паводзіў сябе так, быццам бы я ім не з'яўляюся? Ці ёсць нешта яшчэ, што я павінен ведаць? Well, like I said, Mordus is a special guy. Як я ўжо сказаў, Мордус асабісты хлопец. Маг Maybe крыніцы. even one of the ones Seaver's after. А магчыма, нават адзін з тых, каго шукае Сіва. If there's something you want to find out from him, you might want to ask before I have my word with him. Калі ты штосьці ад яго жадаеш даведацца, ты можаш спытаць яго, табе лепей спытаць да таго, як я з ім паразмаўляю. Па сутнасці, я магу паразмаўляць з ім, і, можа быць, ён мяне, дарэчы, гэты вось хлопец, дворф, ён можа мяне чамусьці навучыць, раз ён маг крыніцы. Here, you can take this off my hands. More suited to your kind, really. Ён даў нам кінжальчык. Цікава, навошта ён нам даў яго? Good luck. Нешта мне не падабаецца, што мне просто так чел падарыў кінжальчык. З ніхалеры. Так. Марлан. The Давайте battered поглядим. dwarf pulls her lips back into a garish, open-mouthed grin, flashing Яна blood-stained просто teeth. усміхається, быццам би, ну, почварив яе покрытые кров'ю зуби. Нешта не так, нешта не так. Ну, до речі, туди нас не пушають. Там люди працюють над, ну, Друданей, або як він називається. Так, ось, Друданей. На Space Rangers 2 відправляється 900. Дякую, Ріки. У мене є план. Зараз. Може бути, ми зладимо зараз перепинок. Я поснідаю хутенько. Зладжу рекламний блок, аби нас зачепився Twitch. І будемо протягувати. Тут, я думаю, ще трохи залишилося, але я так думаю, що ми можемо спокійно йти у... Ну, шукати гэтага дворфа, про якого він казав. Тут ще тут арена ніяка є, так? Може бути, арену пройдемо. Поглядимо, кольки вона складана. Які тут узровні? Тут 9 узровень. 9 узровень. Може бути і арена тоді прикладно 9-11 узровня, так? Ми самі якого? 10-го. Ну, ми підходимо. Мені подається, ми можемо дати раду тут. Опа, тут кнопочка. Тільки я не розумію, що вона робить. Він докладно нечто робить. Так. Сюди яшчэ можна, аж можна дайсці. Добренько, давайте зараз невеличкий перапынак. Я стану тут. А не маглі працаваць як маўклівых монахаў? Я думаю, не. Я думаю, не. Тут нешта іншае. Прям нешта іншае. Хутчэй за ўсё звязана з гэтым чалом з крыніцай. Я думаю, што клинок, які яна прынесла, ён не просто такі. То бок, мне падаецца, гэта яе, ну, паўплываў на яе нейкі артефакт. Хутчэй за ўсё. Можа быць, клинок гэта павінна ў гэтым. Можа быць, яна скрала клинок, які яна не павінна была красці. Нешта такое. Вось. Ну, паглядзім, паглядзім. Будзем зараз разбірацца з гэтым, але перапыначак перад гэтым.
Так, я вернулся. Чим займаемся далей? Мы будем оглядать далей гэты дрифтвуд. Возьмем... Боже к нам. Так, мы оглядим арену. Я так разумею, мне пропонують позмагатися там ось это все. Down for a little scuffling and tussling. Let's see if you got some fight in you. Так. Давайте развитаемся, заховаемся докладно. Figure it's time to prove yourself. Let's get it done. Може далі би позмагатися на арені, але може у цього є що-небудь. Ого, нічого собі. Так, это докладно мацнее за то, что у нас есть. 28-35. Плюс 2 интеллекта палка. Угу. Яшчэ ядовитая палка, але без интеллекта. Что не зусім мой вариант, на самом деле. Есть. И ого. Угу. Так, тут одночасово и то, и другое. Тут яго хапае, насамрэч, чаго набыць. Толькі мне ніякіх грошай не хопіць на гэта. Прям ніякіх грошай не хопіць. Давайте абіраць штосьці, што больш актуальна. Паляўнічы, канстытуцыя, ініцыятыва. Шчыты, дарэчы, ёсць. Але шчыты я так не так давно памяняў, я не думаю, што мне прям патрэбіцца замяняць. Ну, так-то шчыты ў яго даволі моцныя. Просто без шансаў блока. То бок просто шмат фізічнай і магічнай брані. Есть палочки. Это можа быць нам цікава быць. У прынцыпе, я кажу, у яго шмат чаго, але ўсё гэта... Яго, дарэчы, ўсё на паляўнічага. Прям усё. Можна было бы набыць вось гэты... там верагоднасць крыта 2, а так мы атрымаем Lucky Charm, ініцыятыву і канстытуцыю. О, дарэчы, вось гэты пояс можна было бы і Фейну аддаць. Просто гэта, канечне, паляпшэнне, толькі на халеру мне столькі ўсяго гэтага паляпшэння, калі я што-небудзь знайду сабе на замену. Яно не настолькі крытычнае рэчы, там, не ў 2 разы мацней. Вось гэтая палка, вось она неблагая, вось яе можна было бы сабе набыць, але, зноў жа, я лепей, гэта ўсе малі маіх грошай. Ну, як, усе мае грошы. Гэта больш за палову маіх грошай, я лепей не аддам. Галю я ифаном, просто я переключаюся паміж персонажамі, каб параўнаць, што ў іх зараз апранута. Давайте яшчэ луки паглядзім. Где там? Яго, вось. Нават горш. Так, ну у яго луки 10-го ўзроўня. У яго ўсё, у прынцыпе, 10-го ўзроўня. Калі было прям шмат грошай, можна было бы у яго закупіцца, але сэнсу ў гэтым не той, каб шмат. Сказаць, што мы жадаем пазмагацца на арэне. That's the spirit. But I've got to tell you, you probably want to see Murga round the corner before you draw blood. She's the champion, and she's fair particular about who she'll fight. She'll want to talk with you herself before she'll assent to any challenge. Watch your words, mind. She takes against you, there'll be no talking yourself into her good graces again. Чэмпіёнка Магра. Яна жадае, ну, лепей, каб мы з ёй паразмаўлялі. On your way, then. Але яна чэмпіёнка арэны. Але, можа быць, я не жадаю чэмпіёнкай змагацца. Did you know our arena champion's a bloody cheat, stranger? Murga tripped me and bit off my earlobe before the fight had even started. Яна падманшчыца, ну, сказаў гэты чел. Яна напала на яго яшчэ да таго, як бойка пачалася ўвогуле. Watch out for Murga, stranger. She's a formidable fighter, our dear arena champion. And not one is... There's no rules in that arena. А нельга просто позмагацца з челамі? The arena should be for good, honest fighters, not the likes of Murga.
Ну, вось, можна не чэмпіёнку, а адразу нейкага пачаткоўца там. Ну, зразумець, якая тут. Мурга 12-го ўзроўня. Ау. Gods. Is there a void woken down there? Там Must be пачвара a бездані strong ўнізе. force field keeping it inside. Who in their right mind would keep a void woken locked up like this? Давайте з Мургай паразмаўляем. Блін, не халера яна, колькі ў яе? Ну, я здароўю ў 2 разы больш, чым у мяне. І брані, як усё маёй паці. На 1 з ёй змагацца, гэта просто жорстка. Давайте паглядзім, якія умовы бойкі будуць. In the Паразмаўляем. shadows, a dwarven woman spits obscenities down upon a caged void woken. She exudes a powerful air of menace and an even more powerful odor of old sweat and dried blood. She spies you and glowers. Что такое glowers? Одно слово, якое не разумею. Зараз пойду. Glowers. В сенсі яна зліцца? Не, нешта, но... To glower. Злостно глядіть. Ну там просто злостно глядіть і злостно глядіть. Так, у тенях дворфійка сядзіць плюецца лайнкай на войдвокінг. Это у нас пачвара бездані. Пачвара бездані ўнізу ў клетцы. Яна ад яе сыходзіць моцнае паветра пагрозы і нават яшчэ больш моцны смурод старога поту і высахшай крыві. Яна назірае за вами і хмурыцца. Ну, хутчэй злосна глядзець, не ведаю. Перакладчык мне дапамог. Let Murga the champion test how good your reflexes are. Яшчэ адзін жадае выйсці на арэну. Дай-ка Мургі чэмпіёну праверыць, наколькі добрыя твае рэфлексы. Turning her torn lip back over broken teeth, she grabs your hand and pulls you down to the ale-soaked table. Never losing eye contact, she begins arm wrestling you. Ого, цікаво. Вітаю, Прубай, вітанкі. Я калі гулял, даведалася адзін лайфхак пры пераходзе паміж двума актамі і змагла свае любімыя рэчы апнуць да паўзроўні на канец гульні. Ага. Добра. Я так разумею, мне яшчэ гэты акт лупіць і лупіць, гэта прям доўгі акт будзе, прям доўгі. Таму што я толькі дрыфт тут пачаў, а глядзячы там на мапу, яна проста гіганцкая. Заціскаючы яе разрываную губу сваім зламаным зубам, сваімі зламанымі зубамі, яна хапае цябе за руку і пацягвае цябе да стола. Не губляючы, не спыняючы глядзець на цябе, яна пачынае, ну, армрэслінг, як яна называецца. Ну, карацей, рукамі пожухна на сілу правяраць. Так, сілу мы не пройдем. Спрабаваць, ёсць тэхніка, прадлічыць вектары, падрыхтаваць нашу стойку. Наш інтэлект высокі, правильно? Паспрабаваць праз гэта. Your science won't help you here. In the Твая навука arena, не табе тут не you must дапаможа. be willing У to арэне suffer if you want to achieve great. табе патрэбна жадаць пакутаў, калі жадаеш дасягнуць велічыні. She glimmers in and out of view, merging with the shadows. Crowing, she slams your hand down into the table, hard enough to draw blood. А што з ёй не так, што так з ценямі? Яна проста ўсё ў апісанні з ценямі, але гэта можа быць проста ўпрыгожванне такое. Яна быццам бы, як гэта, аб'ядноўваецца з ценямі і б'е нашу руку аб стол так моцна, што нават мы пачынаем крывіць. Як мы можам крывіць? Мы же скелет. Ну ладно, мне падаецца, проста яны не кожную фразу пралічвалі на Андеда. Ну прям далёка не кожную, таму што гэта да халеры праца. Толькі такія адбітыя, як гэта самае, як Дыскалізіум можа такія рэчы дадаваць, паўсюль дадаць, па ўсяму тэксту рэальна пралічыць гэта. Я перамагла гэтую пачвару бездані ўнізе, каб ты ведаў.
Принесла його сюди моїми 2 руками. Так, що, коли ти не сподіваєшся побити мене, що ти тут увогуле робиш? Сказать, что мы ожидаем здесь змагатися, мы ожидаем стать чемпионом арены. Ah, based on your performance so far, that's cute. But I shouldn't judge your baby steps. The lion judges not the pussycat, eh? Ну, глядячи на те, як у тебе зараз отрымлівається, гэта міленька. Але я не буду, як это, нечага казаць пра твае пачатковыя крокі, ну, дзіцячыя крокі. Так. Не льву судзіць кацяня. Вось ёсць тут праверка пераканання Канстытуцыі, і у нас ёсць яшчэ тэг чэмпіён форта радасці, так? Сказать, что раз уж за того, что мы и так уже заявляемся чемпионом одной арены, яна павінна з нами змагаться. Давайте попробуем это. Не атрымалася, перакананне у нас не такого высока. Takes a whole lot more oomph to get a rise out of me, though. Ah, go talk to the raucous one. Tell him I sent you, and he'll set you up for a challenge. Prove yourself worthy fighting my acolytes blindfolded. Ага. Добре, я нам прапаную узамен мы не будем змагацца з ёю, а яна сваіх паслядоўнікаў адправіць, і нам патрэбна будзе завязанымі вачыма з імі змагацца. Then Окей. I'll knock your teeth out. А пасля гэтага яна выб'е нам зубы. Цудоўна. Добры абмен. Ведаеце, што самае паршывае ў бойцы на арэне будзе? Тое, што перчык, хутчэй за ўсё, тэлепартнецца з намі туды і будзе там жа таксама чакаць. Трэба перчыка аддаць як мага хутчэй. Будзе дом. Figure it's time to prove yourself. Let's get it done. Скажите, может, мы были чемпионом арены Форта Радости, и мы плануем захопить это место к нам. Well, that just may interest. She'll want to talk with you herself before she'll assent to any challenge. Watch your words, mind. She takes against you, there'll be no talking yourself into her good graces again. Ну давайте, у нас все равно не вельмі атрымалася пераканаць. Давайте-ка мы пагаджаемся з яе чалленджам, а мы будем слепымі In any змагацца. case, you're in for a treat, laddie. Better than sweet cream stew on Lucian's Day. Who's coming along with you? Сказать, что усе нехай со мной змагаюцца, паўрусники. О, блин. Ох, як дрэнна будзе. Чырвоны прынц зняў, атрымліваецца, шлем. Яны і так усе слепыя, а чырвоны прынц зняў шлем, бачыце, на ім усе статусы накладзены, якія толькі магчыма. І ён яшчэ і гарыць. Ну, гэта перажыць ён можа, так, але, блин, чырвоны прынц просто бескарысна становіцца абсалютна з усімі гэтымі праблемамі. І страляць мы не зможам, так? Таму што раз 2 мы... ну, то бок, ні халер не працуе, ўсё гэта бессэнсоўна. Давайте загрузімся. Якога яны ўзроўня? Просто калі яны нізкага ўзроўня... яны майго ўзроўня. То бок яны былі бы мне нармальныя... Я зразумеў. Не, досвідос. Давайте нават перад тым, як мы пачалі размову, усе загрузімся туды і захаваемся. Узроўні складанасці. Гісторыя, класіка, тактыка, гонар і перчык. Ну, ён усё складняе. Ну, вось реально ўсё складняе. Так, давайте-ка гэта на арэне захавання просто пакінем і ўсё. Таму што мы не пераканалі тую, што малаверагодна, што мы... Ну, я яшчэ выкінуў пункты з пераканання, таму што мне галоўную... Ну, фэйну патрэбна шмат даволі пунктаў. Калі я жадаю ўсё паспяваць, што я жадаю паспяваць. Як яно? У мяне асноўная праблема па скілах вось гэтых дадатковых, гэта тое, што мне патрэбна... Мне файна было бы... Лакі чарм можна было скінуць, я ўжо скінуў, так, дакладна. А яго можна іншым персанажам аддаваць. Перакананне мне патрэбна і крадзеж. То бок вось оно, якраз такі. Падкрадванне у мяне также бонус дано. Мне было патрэбна крадзеж, таму што Фейн будзе асноўным чалам, які будзе ўскрываць усе замкі. Ось. Таму перакананне толькі на наступных узроўнях мы будзем мацаваць.
І зноў жа, я не супраць пазмагацца з тымі чаламі, просто слепым змагацца, гэта лухта нейкая. Ідзем на вонкі і там разберемся. What can I get you? Я думаю, слепым бы я там нормально даў рады, калі б я быў на ўзровень 2 вышэй. Stop peering over my shoulder. І нам патрэбна нейкі чэл па імені Берен, нешта такое. My dwarven friend. Stop peering over my shoulder. А, до речі, ми можемо поспробувати вниз спуститися зараз з тим самим. У меня ж бачення духов не было, коли я тут ходил. Давайте хутенько пробежимся. Не думаю, что тут нечто гэткое будет. Зараз хутенько забегаем на арену. О, тут есть цікаве некое место. О, тут есть покой. Давайте-ка інсайд на Іфана, у яго сама важливість висока. А, ось, до речі. Кнопочка раз і кнопочка 2. Мені подається, коли їх дві натиснуть. Так, мені потрібен предмет. Який-небудь покласти. Які тут не потрібне. Що тут менш за все у нас потрібно? Щось ті, що мало коштує, хоч за все ніколи мною не скористається, так? Отручена риба. Ні, я її покину. А я так само покину, отрута насамрэч корисна реч. Це нечакано так працює. О, ось. Натиснув раз. Червоний принц, ти станеш тут. Може навіть Лойс. Возьмем ще. Опа. Отрималося. І давайте ще раз уважливість на Іфана. Мало ли тут пастки які. Церемоніальний кінжальчик некий. Череп. Грошики. И тут у нас мелкая розная. Подозренный покой Шира. Али ладно. Не думаю, что тут будут некие пробачення ось это все. Ну так, подается, что не. Але я уже до конца переконаюся. Тут есть спуск еще вниз. Ну-ка. Заховаемся. Не могу дотягнуться. Устаньте, не могу дотягнуться. Устаньте, не могу дотягнуться. Литерально я могу проверить, что... ладно. Лера с тобой. Ну и пошли отсюда. О, и коридор некий. Ладно, я тут, конечно, неуважливо пройшовся до гэтага. Давайте уважливости Ифану дадим еще. Там же шкелет есть. Ну. Опа, у шкелета что-то было. Ну, остатнім тут і ні галерії нема. Ідемо далі.
Арену на потым пакінем, бо зусім не маё пакуль. Альбо пераканаць гэтую чэмпіёнку удала і змагацца з персонажам 12-го ўзроўня, хутчэй за ўсё з камандай такіх жа. Альбо услепую змагацца з персонажам 10-го ўзроўня, што мой узровень па сутнасці. Так, вось гэтая хата. Давайте прыкладна ацэнім, што ў нас у Дрифтвуде засталося. Мы былі... Ага, у нас неправераныя 2 дамы. Вось гэтыя баранкі магістраў, так, і хата Мордуса гэтага. Давайте у баранкі магістраў зайдзем. Зазірнем. У іх тут якраз нешта адбываецца. Нешта бегае актыўна. Як справа? I'm watching you, stranger. Так, можна абвінаваціць, здаць тую жанчыну, якая забівае магістраў. Гэтага рабіць мы не будзем. Сказаць, што мы чулі, што тут нейкія магі-крыніцы навокал збягаюць. Так. Окей, ладно. Майткі набываць не будзем. Навошта яны нам? Яна прадае майткі даволі танна. Калі вам гэта было цікава, то вось, калі ласка. Сказаць, што мы чулі, што тут магутныя магі-крыніцы навокал ёсць. Гэта праблема магістраў, а вам не трэба гэтага ведаць. Ну і ладно. Дзе там галоўны магістр? Ён жа тут толькі што стаяў. Вось ён. Так, ён гэта здзіўлены. Магістр здзіўлены, зразумеўшы, што тут ёсць незнаёміца ў яго сярод іх. Што ты ожидаеш? Ты не можаш проста заходзіць, ісці куды ты ожидаеш. Тут магістры знікаюць. Я спрабую тут даследаванне зрабіць, расследаванне правесці. Кажа, што мы тут новенькія, не ждалі, як гэта, перашкаджаць. Well, mind your bloody step in future. I've an investigation to carry out, and I don't need any more distractions. Ну, і он сказаў, што яму не трэба перашкаджаць. Тыя майткі з першай часткі, за які давалі ачыўку, я ўжо не памятаю, я ў першую частку вельмі даўно гуляў. Яна, вось, ну, не адразу на рэлізе, але ў цягам года ад рэліза я ў яе гуляў. Дарэчы, я калі ўзгадываю ўвогуле таймлайн, так, мне падаецца, мяне на ДНД натхніў, ну, гуляць у ДНД ўвогуле натхніў якраз такі першы Divinity, мне падаецца. Гэта не звязаныя рэчы, ну, такія, ведаеце, я проста ждаў сабе партыйныя РПГшкі, і я гуляў у партыйныя РПГшкі. І мне не хапала іх, ну, у дастатковай колькасці. У выніку так я прыйшоў да ДНД, мне падаецца, вось такім чынам, дарэчы. Вось яна, і мне падаецца, я там шмат чаго гуляў, але мне падаецца, адна з такіх прямо зацікавіўшых мяне штук гэта Original Sin першы. Так. Ён шукае некага Хігбу. Але дзе ён? Некаторыя магістры зніклі з Дрифтвуда, я ўпэўнены, што ён за гэта адказаны. Не, ён за гэта не адказаны, але ладно. Сказаць, адзначыць, што, магчыма, падазрона з'яўляецца вельмі моцным чэлам, калі ён перамог магістраў у адзінку. By all accounts, he seemed like just another money-grubbing nobody. He must have caught my magisters unawares. It's the only explanation. Насамрэч, не. Ён выглядае як звычайны типу чел, які, ну, як звычайны злачынец. Магчыма, ён проста нечакана напаў на магістраў. Гэта адзінае тлумачэнне. If you catch sight of that dog, tell me or my men at once. Understand? There might even be a reward in it for you. Ну добра, ён сказаў, каб мы проста сказалі... Ён сказаў, каб мы сказалі яму, калі мы штосьці пра яго даведаемся.
Про... Ён сказаў, мы сказалі, што ён... Ну, карацей, вы зразумелі. Гэты магістр Карвер шукае злачынца, які забівае магістраў. Знікаюць магістры. Мы ведаем, хто ў гэтаму павінны, і далёка не той, каго ён падазрае, я не запомніў імя чэла. Бандыта нейкага. І калі мы даведаемся нешта пра бандыта, каб ён мы распавялі яму, ну, гэтаму магістру. Вось такі запад. Першы час це былі натхняльныя орчыхі. Нешта памятаю, але гэта так. Это было даўно, это было прям даўно. Я першую частку урыўкамі памятаю. Я не памятаю, у чым там галоўны сюжэт. Шчыра, вось, нават калі я гуляў, я не вельмі разумеў галоўны сюжэт. Вось. А я гуляў тады, по-мойму, дарэчы, з перакладам. А вот, можа быць, у перакладзе праблема была. Таму што я, па сутнасці, я не мог прасачыць за галоўным сюжэтам я спрабаваў сачыць неяк, калі мы з сябрам гулялі. І я не паспяваў сачыць за сюжэтам. Я просто такі, мы ратуем вось гэту... Ну, кожны раз там быў сюжэт галоўны, адчуваўся, што гэта вось, тыпу, мы займаемся нейкай вось, там, вёску выратаваць. Потым пайсці нейкіх там чэлаў знайсці. Гэта ідзем, і неяк мы просто па-мелкаму выконваем, а глобальны сюжэт не прасточваўся ні халеры, за ім складана было сачыць. Таму што ён быў недастаткова просты, скажем так. А потым вызначаецца, што галоўны сюжэт насамрэч не пра гэта, а вось гэты дадатковы квест пра космас нешта там, ну, карацей, вось такое. То бок глобальная сусветная праблема ёсць, але яна як бы з'яўляецца галоўным сюжэтам, просто ты ў гэты момант робіш зусім іншымі рэчамі займаешся кожны дзень. Я, дарэчы, здзівілася, што ў новым трэйлеры оркі звычайна. Я вось оркаў, ну, я прям слабавата памятаю. Я памятаю арчыху ў пачатку сам. Вось яна чамусьці мне запомнілася, але хутчэй з таго, што я перапачынаў Divinity Original Sin некалькі разоў, таму я яе сустракаў некалькі разоў, а далей неяк усё ў тумане. Ось, я не памятаю там дакладнага оркаў. Я вельмі добра памятаю момант з пацуком, калі вы трапляеце ў турму, вы можете трапіць у турму, там, гэта не абавязковая штука. Я вельмі памятаю кайфовы момант з пацуком, калі вы можете з ім размаўляць. Ось. Карацей, пацучок там, я распавяду для тых, хто не ведае. У першым Divinity Original Sin, калі у вас ёсць размова з жывёламі, я пасля гэтага вырашыў, што я ў любой гульні Ларіана буду браць размову з жывёламі, таму што гэта чмурэнна. Вы такія, мы трапілі ў турму. І мы такія, ну, там, па сутнасці, тэлепартацыя адбылася, мы трапілі ў турму і сядзім такія ў клетцы, і што рабіць? І да нас падыходзіць пацучок, з ім можна паразмаўляць, калі ёсць жаданне. І вы размаўляеце з пацучком, і ён такі, так, я магу табе дапамагчы. А я бачыш вось той рычаг, я дзёрнуў за гэты рычаг, калі ты даш мне што-небудзь, гэта самае, смачненькае, сыру якога. І мы ўдваіх такія сябрам. Мы давай па кішэнях калупаць, мы знайшлі 10 там кавалак сыра, які мы скралі, там, яшчэ, можа, у першым горадзе. Мы ўсё астатняе прадавалі, а вось ён нешта заваляўся. І мы такія, вау, круто, мы зараз аддадзім яму сыр, і ён нам дапаможа. І аддаем, карацей, гэты сыр гэтаму пацуку. І ён такі, анімацыя, ён бяжыць, дабегае да рычага на сцяне. Тупіць яшчэ. Мы такі, можа, завіс. І ён такі, не, назад бяжыць. Мы такі, што, баганула, што ли? І ён такі, слухайце, чалавекі, гэты рычаг занадта высокі. Вы бачце, дапамагчы не магу. І збегае, дзякуй, Мы такі, вау, як круто можна было бы гэты сыр, калі сыр возьмеш, што ён табе дапаможа, і гэта будзе карысна. А потом вызначаецца, што ні халеры гэта не дапаможа. Таму што ён просто нізкі. Ён літаральна, ты глядзіш такі, няўжо залічыць, ну, тыпу, ён на сцяне вісіць гэты рычаг, і ён высокі, ну, вось, напрыклад, вось на такой вышыні, а пацучок ён вось тут. І ты такі, як ён дацягнецца туды наверх? Well, do you know anything? Stop wasting. Elsa, my inkwell is Of course, dry. sir. Fetch me some more. Right away. Ну і хрен з ім. Карацей, з гэтым магістрам. Давайте у турму пойдзем. Сыр хаця б аддаў? Не, сыра ён не аддаў. Не, ўсё. Мінус сыр.
Як жа мы шчаслівы былі, што ў нас сыр, ну, тыпу, заваляўся. А каб вы разумелі, там сыр прыцягнуць, калі вы яго не набывалі ў горадзе, дзесьці ён там валяецца, ён далёка бы валяўся. Там далёка ў гульне. Далёка даволі ад гарадоў, то бок, ну, туды трапіць яшчэ трэба паспрабаваць. Даврик Григсби. Каб гэта не быў. А можна мне зайсці туды? Turns to you with a scowl. He already seemed immensely displeased. What? Who asked you? You're not even supposed to be down here. Блін, перакананне не працуе. Яго настрой нейкі дрэнны, я не магу ад яго даведацца чаму. А я магу неяк... Мне хаця бы вось цела тое агледзець. Там чел мёртвы. О, до речі, як звичайно. Червоний принц, будь ласка, порозмовляй. The Magister turns to you with a scowl. Опа. Занадто низький уровень крадежи. Ну, добре. Не глядячи на те, що я його мацував, він нейкий зовсім слабенький. Та-да. Давайте попробуем його за любого персонажа переконати. А, ну переконання у усіх низьке, правильно? Ніхто не зможе просто так спитати його. А, то бок, по сумності, просто за бекграунда Івана, солдата, я змог довідатися у його, що я його хвалюю. Угу. Цікаво. У параўнанні з Divinity Original Sin 2 і Baldur's Gate 3 у DOS 1 размовы з жывёламі, акрамя квеставых, не цікавыя. Ну вось гэты пацучок ёсць, ён не квеставы. Ось. Просто нават, я скажу, калі выйшаў Divinity Original Sin 1, гэтая размова з жывёламі, гэта было прям вау. Ну, просто вау. Гэта, на мой погляд, по-моему, на той час гэта была першая гульня, дзе твае бэкграунды рэальна на штосьці ўплываюць. Вось реально ўплываюць. Они, ну, то бок даюць табе дадатковыя нейкія варыянты ў дыалогах, даюць табе нейкія адказы і рашэнні. Той момант, калі бэкграунд стаў гуляць важную ролю. Я за гэтага такі, вау, я магу реально стварыць персонажа, які мае сэнс. Тыпу, я магу сабе нейкую фантазію зрабіць, якую я жадаю. Потому что до гэтага гульні не прапанавалі мне такого. Ну, яны былі лінейныя і, ну, рэдка там опцыя дзе-небудзь з'явіцца, але адыгрываць канкрэтнага персонажа, ну, не атрымлівалася просто. З такога плюс-мінус яшчэ гэта быў не Knights of the Old Republic, а The Old Republic, то бок ММО. Ось у яе быў одыгрыш. Это адна з самых, мне падаецца, ролевых гулень. Ну, ось прям ролевых гулень. Гэта Knights of the Old... Не Knights of the Old Republic, выбачаюсь. ММО. The Old Republic она просто называется. Зорная война. Там ваш бэкграунд... Вы абіраеце клас, але вы можете яшчэ ўнутры гэтага класа быць даволі рознымі па характару персонажамі. Вось. Але ўсё роўна, вы як бы, абраўшы клас, вы абіраеце сабе персону шмат у чым. І сюжэткі, якія будуць разварочвацца навокал вас. A sly smile creeps across the Magister's face. СВТОР Шведра. Ага, я зрозумів. Угу. Светер. Aye, and sooner than you might think, if the rumors are true. Let's just say, there's other places where I'd be appreciated more than I am in Driftwood. Про що я? І у яго ёсць нейкая, у гэтага магістра ёсць нейкая, ён не жадае тут служыць, карацей. Яго асноўная праблема, яму 10 гадоў прадзёўбаных гадоў, як ён кажа. Вось, але яму могуць прапанаваць далучыцца ў іншае, калі чуткі правільныя, то ён яго стрэнуць у нейкім іншым месцы. Кажа, што ён павінен пайсці туды.
Блин. А у нас что есть? У нас высокий финес, правильно? Давайте просто финес попробуем. Не атрымалася. Keep out of it. Не атрымалася яго пераканаць. Ну і ладно. Не атрымалася і не атрымалася. Я гуляў, праходзіў за ўсіх добрых персонажаў, але шчыра кажучы, нешта я не адчуў таго отыгрышу. А можа быць за добрых і не тое, каб ёсць. Я якраз такі за сіткаў праходзіў. Вось. Я гуляў за гэтага самага. За Баунті Хантера. І яшчэ за гэтага самага інквізітара, напрыклад. Вельмі такія абодва варыянты вельмі цікавыя. Ну, то бок шмат чаго. А калі ты ў паці з сябрамі, то ўвогуле весела. Ну, тыпу, ты можаш назіраць сюжэтныя лініі і таго і другога персонажа. І у вас реально няма такога канфлікта, як тут, напрыклад. У Divinity Original Sin 2, калі вы праходзіце, у вас узнікае канфлікт таго, што вы, па-першае, вы дзе-небудзь ачмурэнная фішка у Knights у The Old Republic, калі вы гуляеце ў паці з сябрамі. Калі твой сябар пачынае квест дзе-небудзь, так, у вас ёсць трансмітары, і па сутнасці вы можете прысутнічаць пры размове як галаграма, без неабходнасці вам бегчы куды-небудзь на іншую там планету ляцець, альбо бясконца перасоўвацца разам. Не, вы разам бярэце квесты, просто што адзін з вас на галаграме. Нюанс толькі ў тым, што той, хто бярэ квест, той і будзе асноўна весці дыялог. Калі вы будзеце дзесьці там, вы не зможаце, ну, скажем так, альтэрнатыўныя рэплікі закідваць у яго. Вось. Таму што вы можаце ў гэтай гульне у The Old Republic вы па сутнасці можаце, ну, удваіх там праходзіць квест, і там даволі цікавая сістэма, каб не перашкаджаць адзін аднаму ў сваіх рашэннях альбо отыгрыша свайго персонажа, але пры гэтым выпадкова атрымліваецца хтосьці рашэнне прымаецца выпадкова, там дайсы падкідваюцца, і хто рэальна будзе за кім рэальнае рашэнне будзе. Вось. Але перкі вы атрымліваеце ў любым выпадку. Даволі цікавая сістэма. Напрыклад, вы там ачкі сілы цёмнага боку, карацей, вы атрымліваеце пункты, і вы атрымліваеце іх у любым выпадку, калі вы абралі варыянт цёмнага боку, але нават калі ваш сябар там абраў нешта іншае, то вы іх усё роўна атрымаеце. Я грала за сіткаў, я гента год таму спадабалася. А вось сюжэтка джедайскіх класаў абы што. Я не ведаю, я за джедайскія класы не гуляў. Мне хацелася у Сцяцёзорных войн якраз таки пагуляць за варыянт, дзе вы гуляеце за простага чэла, тыпу Баунті Хантера. І зноў жа, The Old Republic ужо старая, але калі яна выйшла, ну, яна там пад падпісцай была даволі дарагая, я не гуляў тады. Як толькі яна стала трохі бясплатнай, там з'явіўся як бы пакет бясплатны, вось тады я гуляў. І гэта было круто, прям круто ж. Мала ўвогуле гулень прапанавалі такі ролевы адыгрыш. Это круто. Зараз уже, хутчэй за ўсё, яны трошки падсастарэла. Ну, яна нормально так уже падсастарэла, як гульня. І ўжо па складанні, уже не настолькі круто. І хапае іншых ролевых гулень, якія існуюць, і яны так па складанні. Ось. Але сіткі так. За сіткаў, мне падаецца, як я зразумеў, увогуле любы клас, і вам будзе весела. Так, мы магістраў праверылі. Апошні дом застаўся. Гэта вось якраз таки там, дзе павінен быць маг крыніцы, які адправіў да дворфа забойцу. Захаваемся, пойдем туды. А што параеш, Саласта або Pillars of Eternity? Pillars of Eternity, Саласту я толькі дэмку пагуляў, другой частцы атрымліваецца. Так? І Pillars of Eternity я прайшоў першую, амаль прайшоў. Не прайшоў крыху, там зусім не засталося, мне часто такое бывае. Калі хочацца больш ДНДшнасці, аблегчанай ДНДшнасці і спрошчанасці, я думаю, Саласта. Калі хочацца больш змрочнасці і нейкіх там, не прям глыбокіх, таксама спрошчанай ДНД, але ў той жа момант больш такой паглыбленай сістэмы, то хутчэй будзе гэта самае, Pillars of Eternity. Pillars of Eternity неблагая гульня, але яна можа не спадабацца. Пры гэтым, па сутнасці, я раю просто, калі выбар прям,
Калі выбор прям стаіць, што першы ўзяць. І калі вельмі хочацца ж чагосьці ДНДшнага, лепей саласту. Лепей саласту. Ось. Але калі, зноў жа, калі гатовая да эксперыментаў, Pillars of Eternity вельмі неблагая. Я добра ў ёй пабавіў час. Зноў жа, у той жа момант не было Divinity Original Sin 2, першы Divinity пройдзены, усе ролевыя гульні, якія мне былі цікавы, былі пройдзены, былі не Pillars of Eternity, а Tyranny, нешта там. Забуўся, як называецца. Штосьці там, штосьці Tyranny. Вось я так і не пагуляў, але у мяне проста быў выбар, і ў выніку сышоўся на Pillars of Eternity. У прынцыпе, добра пабавіў час. Неблагая баявая сістэма, незразумела нейкі сусвет, але з-за таго, што гульня не вельмі вас нагружае, яна неяк нармальна ўспрымаецца. Але я думаю, што, зноў жа, я думаю, што Pillars of Eternity мне не бы ў нейкі іншы момант зараз яна бы мне не зайшла. Вось канкрэтна зараз. Таму што мне зараз хапае розных ролевых гулень, непройдзеных, крупных і крутых, і мне перадоз быў бы. The dwarf is unnaturally still. You might mistake her for a corpse, were it not for a slight twitch of her eyelids. Tyranny маё найлюбенейшае ізаметрычнае RPG. Но у мяне тады, па сутнасці, быў выбар і Tyranny альбо Pillars of Eternity, і для мяне яны выглядалі прыкладна адно і тое ж. І я абраў Pillars of Eternity, таму што мне хацелася нешта, чагосьці больш прызямлённага, і Pillars of Eternity пачынаецца якраз такі з таямніцы, з дзіўнасці сусвета, вам прэзентуюць як бы дзіўнасць канцэпта сусвета і праблему асноўную сусвета. І мне сачыць за сюжэтам у Pillars of Eternity было даволі проста. Даволі складаная, то бок яна адначасова не супер складаная гісторыя і не зусім простая. Вось такое нешта ў сярэдзінкі. Таму я атрымаў роўна тое, што я жадаю. Я пасля гэтага адзначыў для сябе Obsidian, пасля Pillars of Eternity, я адзначыў для сябе Obsidian Entertainment як студыю, якая, калі вам падабаецца сеттынг і канцэпт, то у іх прям вось файныя гульні Б-класа. Просто зноў жа зараз яны зрабілі той же Outer Worlds, які файны RPG, калі вам падабаецца такі RPG. Вось, яны зрабілі вось зараз другую частку Outer Worlds. Першая мне зайшла, мне прям файна, я таксама пагуляў яе, таму што мне хацелася Fallout нейкага. Вось, там даволі неблагі Fallout. У першым Outer Worlds, і даволі таксама неблагая ролевая сістэма, пры гэтым цябе таксама не перагружаюць чымсьці такім нейкімі супер касмічнымі праблемамі. Мне проста сачыць за сюжэтам там. А гэта важна, мне падаецца. Калі вы губляеце сюжэт, калі вам занадта шмат накідваюць усяго, то гэта перадоз. А мне здавалася, што Tyranny гэта Pillars of Eternity на мінімалках. Ну, я не ведаю. Для мяне гэта проста тады ў мне, тыпу, 50 на 50 было. Я абраў, проста падкінуў, па сутнасці, монетку, і абраў Pillars. Я думаю, мне былі ў бліжэйшым доступе. Я пагуляў у першыя Pillars of Eternity. Нават памятаю прыкладны экран, на якім я скончыў, але ён так глыбока ў гульне, што, па сутнасці, я там, як бы, ну, да фінала не ідзе, але, я думаю, 2/3 гульні, дакладна, там, 75% я прайшоў. Зноў жа, я думаю, што тут як ацэньваць, таму што Pillars of Eternity, там ёсць баявая механіка, яна па складанні, па-мойму, нават чым у Original Sin 2, так, і канкрэтна не баявая, а статовая механіка, так, то бок там больш статаў, там нешта можна раскідваць, больш білдоў рабіць, але ў большасці сваіх выпадкаў гэта не вельмі важна. Дарэчы, давайце-ка Overwolf я выключу, а то ён дае мне праблемы. Ілюстроўваецца ў гэтым самым Original Sin. Знікла? Так, усё, мой персонаж з'явіўся, то персонаж знікае. Непрыемна. Дwarfika незвычайна стил по типу не рухаецца ўвогуле. Яна занадта стрыманая. Ты мог бы палічыць яе другом, калі б яе крыху не дрыгаліся вочы. Містик, прыглядзецца бліжэй. Гэта не спакойная, яна быццам бы кагосьці чакае. She calmly opens her left eye
Яна спокійно чиняє ліве око, а потім праве. What do you want? Що тобі потрібно? Я сказать їй, що ми з візитом від Лохара. The dwarf Dwarfo. unfolds her arms and shoots to her feet. All right, human. Вона підскокує на свої ноги. Ain't left us here to Добре, live, чоловіче. Угу. Я щасливий, що Лохар нас тут просто так не покинув. Those brutes are taking their sweet time down there. I gotta send word soon. Угу. Гэты вышибалы занадта штосьці затрымаліся там, і мне ўжо прыйдзецца кагосьці паклікаць хутка. Што там яе... Такое прадаць няма нічога. Спытаць, што яе калегі ждаюць там знайсці. Who knows? Anything that gives away what Mordus has been up to. Probably Що got all ведаем? sorts of tricks for Што-небудзь, covering што his распавядзе tracks. пра што я тут Who's увогуле downstairs Вордус should рабіў. sniff out something. Угу. У яго наверняка... У яго дакладна павінна быць шмат штук, каб схаваць яго сляды. Але хлопцы ўнізе павінны хутка даведацца, што... Ну, што хоць што-небудзь даведацца. Пытаць больш пра Мордуса. Угу. Это дзіўны прыст, як ж ён. Святар. Тусіў каля Лохара ўжо даволі даўно. А зараз ён знік. Угу. Добре. Папярэдзіць гэтых чалоў. Добра, яна прыбрала стульчыка, можна зараз спускацца без ніякіх праблемаў. Я магу тут нешта скрасці, не? Давайте за Лоіс паразмаўляем. Пройдем, раз уж можем. Мне Pillars of Eternity не спадабалася. Я яшчэ на траціне страціла ніць сюжэта. Лор нейкая свалка. Напэўна, адзін РПГ, дзе я не запомніла ніводнага другаснага квеста. У баёўцы так до конца не разабралася, але ўсё адно спакойна прайшла на сярэдні, што нам насправді бяда. Я не лічу, што гэта бяда. Ну, тыпу... Оп. У баёўцы... Баёўка там, па сутнасці, Baldur's Gate-аўская. Ну, конкретно як баёўка. Baldur's Gate-аўскага першага Baldur's Gate, там другога. Яна значна бліжэй да, вось, Baldur's Gate, скажем так, альбо Neverwinter, чым што-небудзь. І пры гэтым у яе там шмат чаго, вы можете шмат чаго рабіць, але у вас ёсць, ну, пэўныя штукі мацней за іншыя. Просто вам гэта не ўсё няма неабходнасці ва ўсім гэтым на сярэдняй складанасці. Вы просто не карыстаецеся гэтымі механікамі. Вы робіце сабе персонажа, вы просто гуляеце. Ось. Яна такая, не нешта супер нейкая тактыка. Але я магу зразумець, чаму яна не спадабалася. Типу, я магу... Pillars of Eternity, на мой погляд, не ідэальная далёка. Ну, не то, што каб не ідэальная, яна спрэчная нават у гэтым сэнсе. Мне падаецца, Саласта больш такі... просты, што ли, варыянт. Яна павінна быць нармальнай. Ну, з таго, што я бачыў у дэмцы на другую Саласту. І калі першая хаця б хоць трошкі нагадвае другую, то ўсё добра павінна быць. Опа, персончик знайшлі. Lucky find. Гідрасафіст і некрамант у нас персонак ёсць. Ён пойдзе як нашаму Фейну. Так, і Лоіс. Я, можа быць, Лоіс аддаў. Мне падаецца, у Лоіс гэта больш патрэбна. Аэратургія і геаманты. Вось замест гэтага мы дадзім гідрасафіста. Вось так. І трошки больш магічнай брані будзе. А Тірані планую летом прайсці на складанасці жалезны шлях. Дуже кайфовая баёўка, да яшчэ сюжэтку паўстанцаў не бачыла. Я бы тады, калі гэта так учыць, то тут я бы, зноў жа, Pillars of Eternity і Тірані 50 на 50. То бок, усё, што я па водгуках глядзеў, камусьці падабаецца адна і не падабаецца другая, а камусьці, наадварот, падабаецца, ну, карацей, вам гэта трэба правяраць на сябе. Потому что, мне падаецца, яны абедзве недастаткова крутыя, каб быць дакладна, можна бы сказаць, быць упэўненым, што адна лепей за другую. То бок яны не такія адназначныя, як, не ведаю, той же Baldur's Gate 3. Потому что ў любым тым, хто падабаецца жанр.
Гэта самае, калі вам падабаецца жанр, то я думаю, Baldur's Gate 3 плюс-мінус вы павінны ацаніць, скажам так, як мінімум. Не ў памерах і ў маштабах, а вось з гэтымі двума, напрыклад, зусім не зразумела. Вось. Я вось што я даведаўся, в прынцыпе. Дарэчы, цікава, вось проста тэхнічна. Давайце залезу ў Steam і пагляджу, што па вадуках на тую і другую. Тирані. Тирані, зараз, дарэчы, на знижцы 75%, калі вам цікава. На Тирані вельмі пазітыўная, так, божу, якая голосная. Агулам за ўвесь час 86 пазітыўных водгукаў, так? Pillars of Eternity. Першая, я пра першую зараз скажу. Яны, па-моему, прыкладна на один час выйшлі. 87 у Pillars of Eternity, напрыклад. 10 тысяч водгукаў у Pillars of Eternity, у Тирані 6 тысяч водгукаў, то бок у Тирані пагуляла менш людзей. Вось. Ну, вось такі расклад прыкладна. Калі яны выйшлі, адна Тирані выйшла ў 2016-м. А Pillars of Eternity ў 2015-м, то бок, ну, там не такая вялікая розніца. Вось прыкладна такі расклад. Гэта прыкладна адно і тое ж. Ну, тыпу, проста гэта дзве розныя гульні, якія прям розныя. Вось. І калі Pillars of Eternity ну, я не ведаю, я нават не ведаю. Візуальна, дарэчы, па візуальнаму стылю я бы сказаў, мне тады, калі я абіраў, мне Pillars of Eternity спадабаўся больш, таму што мне хацелася нешта падобнае на Baldur's Gate, так? Але Тирані зараз, вось зараз канкрэтна, ужо праз 10 гадоў, мне Тирані падабаецца больш. Мне тады візуальны стыль Тирані не спадабаўся. Ну, са скриншотаў, то бок рашэнне прынятае па скриншотах. Вось прыкладна такое. Хаця яны з іншага боку падобныя вельмі адзін на адну. Мне спадабалася Тирані, але сюжэт неяк не зацягнуў дастаткова, каб да канца хаця б раз прайсці. Ну, вось. Я думаю, што гэта проста не нейкія прям... Гэта абедзве гульні, на мой погляд, класа Б, якія, ну, альбо там проста А, альбо дабл А, якія па сутнасці сваёй могуць быць файнымі, і калі яны трапляюць у сваю аўдыторыю, яны пряма чмурэныя могуць быць, але ў той жа момант яны не блокбастеры нейкія здаравенныя. Абедзве такія. То бок яны вы проста можаце быць не аўдыторыяй гэтай гульні. Вось і ўсё. Пачуванне, што яны тупа гульню не дарабілі, сюжэтка нібы абарваная. Так. Ну, яна мне ўвогуле разам з лорам выглядалі недапрацаванымі крыху. А вось, дарэчы, у мяне Pillars of Eternity неяк добра лор клаўся і сюжэт. Мне проста было стачыць за першай аркай сюжэтнай, я такі, дзякуй Богу, ролевая гульня, у якой я не блытаюся ў сюжэце, таму што тады у мяне было адчуванне, што ролевыя гульні трошкі нават не для мяне, таму што мне за сюжэтам было складана сачыць. Вось, а Pillars of Eternity чамусьці лягла нармальна. Я ўспрыняў іх пра кола сансары, вось гэтае, што душы не вяртаюцца назад у сусвет. Там, па сутнасці, лор, ну, проста калі так успрымаць, там асноўны канфлікт у Pillars of Eternity, што у вас ёсць гэта самае, кола сансары, то бок душы уходзяць у сусвет мёртвых, а потым вяртаюцца і перанараджаюцца зноў. І гэта асноўна, як, тыпу, колькасць душ абмежаваная. І нешта затрымлівае душы. Типа, асноўны канфлікт пачаўся з таго, што душы затрымліваюцца, не могуць прайсці поўнае кола. А потом вы даведаецеся, чаму яно так адбываецца, і гэтак далей, карацей. Вось такое. Але зноў жа, пры гэтым падаецца, ёсць вось гэта лоравая як бы праблема, але вы вырашаеце лакальную праблему ў пачатку ўвогуле, там, з канфліктам з баронам мясцовым нейкім. І там такая даволі змрочная гісторыя, такая больш прызямлёная нейкая. У выніку неяк так, мне было даволі проста сачыць за сюжэтам. І дадатковыя квесты херня поўная. Але мне падаецца, гэта нармальна, тыпу, калі у вас танная гульня, ну, папрасцей. Не абавязкова кожны персанаж павінен мець нешта надзвычайнае, нейкі супер праблему. Час ад часу персанажу патрэбна, каб вы забілі 10 кабаноў. Вось, ну, на маё меркаванне. Час ад часу трэба не перагружаць гульца падзеямі нейкімі бясконцамі, таму што мяне гэта збівае ўжо, калі перадос ідзе. Don't Starve Together з Оріганай мы, по-моему, пераназвалі. По-моему, пераназвалі, калі я не памыляюся. На гэта самае, просто на К. По-моему, такая дамова была. Зараз я пагляджу.
Don't starve. Together Cup. Так, він просто став капом. Так, переназвали. Так, добре. Вітаю. Усё. Ты тут, каб нас вызваліць альбо забіць нас. Па-па-пам, нас даслаў логар. The male dwarf expels 2 lungfuls of air and glances happily at his companion. То бок яны зайшлі туды і іх там злавіла, так? Асліва глядзіць на свайго We've кампаньёна. only been fretting here for a few hours, but it's felt like days. Былі тут некалькі гадзін толькі, але адчувалася быццам бы некалькі дзён. Slippery as a snake in an island. Гэты кляты святар выслінуў як, яго апісанне, як змея, карацей. Ain't found nothing that lets on what Mordus is up to. Only thing we managed were to close that door and get us stuck. And if there's another door out there, never could find it. Добра, яны не знайшлі, дзе тут яшчэ адна. Павінна быць яшчэ адныя дзверы. Яны проста не людзі. Lohar ain't gonna be pleased. Гэта Мордус. А што яму ўвогуле патрэбна? Куды ён знік? Ain't no telling where that priest has gone to. Started Мы не acting ведаем, all куды ён funny знік. not so long ago. Але ён неяк падазрона пачаў сябе паводзіць, а пасля гэтага знік. Well, at first, he was just buddying around with Lohar and the rest, you know. Спачатку ён быў сябрам з логарам і астатнімі, як звычайна, а потым ён выглядаў пачаў выглядаць нейкім хворым, і потым збег пару дзён. Then some Назад. stranger tried taking old Lohar down, but got himself caught and tied up. Ain't no coincidence Mordus went hanging around then. А потым нейкі незнаёмец паспрабаваў забіць логара, але яго злавілі і звязалі. Не дзіўна, што і хутчэй за ўсё гэта не супадзенне, што Мордуса ў гэты момант там паблізу She нідзе не taps a было. finger against her forehead. A woman knows things. Nothing's getting past me. То бок у іх няма насамрэч поўнага пацверджання, што гэты чэл неяк звязаны, проста ён падазрона сябе паводзіў у той жа час, як і астатнія. Ну, халера ведае, Церні неяк справіўся з другаснымі, проста злучыў персанальныя квесты з асноўнай гісторыі, а другасныя з асобных эпапей ператварыў на магчымасць для асабістага развіцця асобы пратаганіста. Імха ідэальная формула, якая адначасова добра раскрыла персанажаў і не патрабавала перціся кудысьці займацца луптой. Я не думаю, што трэба зразумець, што тут з гэтымі двумя гульнямі гэта якраз такі, ведаеце, ёсць тыпу блокбастары, і калі вы размаўляеце наконт блокбастараў, звычайна размова у вас зводзіцца да таго, што гэта нешта, тое, што чалавек можа поўнасцю прям ацаніць як по тыпу вау, гэта крута і падабаецца большасці, так? Ну, возьмем той же Baldur's Gate 3, так? Альбо гэта тое, што вы по тыпу у меншасці, якой гэта не падабаецца, альбо людзі, якім абыякава абсалютна. Вось і размова толькі за тое, што тыпу наколькі крутая яна ў сэнсе таго, там, камусьці штосьці падабаюцца нейкія элементы, а іх там шмат. Як любы блокбастер, то же самае з фільмамі. Блокбастары часта іх мэта захапіць вялікую аўдыторыю, гіганцкую аўдыторыю. Вось, і часта гэта трапляе да яшчэ людзей, якія па сутнасці не з'яўляюцца нават і блізка не павінны з'яўляцца аўдыторыяй гэтага фільма альбо гэтай гульні, і гэта людзі звычайна незадаволены, таму што якога хрэна, чаму вы неправільныя людзі гульні робіце. Вось Counter-Strike другі, вось гэта тое, што патрэбна. А вось гэта ваш Baldur's Gate, гэта лухта нейкая незразумелая. Вось, а гэта проста з-за таго, што яна як бы блокбастер па сутнасці. Тое ж самае з фільмамі адбываецца. Але проста блокбастараў зараз так шмат, і ў асноўным людзі абмяркоўваюць толькі блокбастары, што калі ідзе гаворка пра гульні значна меншага бюджэта, гаворка ідзе звычайна пра гульню, у якой ёсць альбо нейкая унікальная фішка, а я скажу, што РПГшкі не могуць мець унікальнай фішкі. Гэты жанр ужо настолькі стары, што вынайсці ў ім нешта нечакана новае, для сябе можна нечакана новае ў гэтым жанры знайсці. А вось каб ён вынайшаў нешта для такое надзвычайнае, гэта толькі памерам можна ўзяць, як Baldur's Gate зрабіў, напрыклад. Прапрацаванасцю, памерам, то бок па сутнасці рэсурсамі, а не нейкай механікай там крутой. Вось. І у выніку, калі мы кажам пра гульні тыпу Tyranny, тыпу Pillars of Eternity, тыпу Solasta той жа,
то мы кажам хутчэй пра тое, як для пэўнай аўдыторыі сабраны кампаненты, але не ўсе, там не будзе столькі ж кампанентаў, як у вялікай гульне, якая блокбастер, так? Там будуць нейкія часткі, якія прапрацаваны з ухілам на пэўную аўдыторыю. І таму тут мы ўжо размаўляем выключна пра унутранае адчуванне і падабанне, ці падабаецца чалавеку, якому падабаецца жанр. То бок нейкія пэўныя элементы там ёсць у адной гульне і скампанаваны сюжэт адным чынам. І гэта можа не падабацца фанатам таксама гэтага ж жанру у другой гульне, таму што там яны падабудаваны трошкі па-іншаму, і гульня не была зроблена, каб захапіць усю аўдыторыю. Яна спрабуе трапіць у пэўную сваю вось гэтую нішу. І калі у абодвух гулень такія высокія водгукі, але хапае людзей, якія мне не спадабалася, не зайшло, так, то гэта кажа проста пра тое, што у аўдыторыя больш вузкая, яна спецыялізіраваная, скажем, у гэтым сэнсе. Вось таму гэта нармальна. Гэта нармальна. Гэта проста паказнік гульні не багатай, тыпу ось яе. Тая ж самая, то бок вы можете чуць спрэчныя водгукі наконт абодвух гулень, хаця насамрэч яны файныя гульні, проста вам патрэбна самастойна яе паспрабаваць, каб даведацца, ці падабаецца вам. Вось такі прыкладны расклад. Добрага чалавека мордусам не назовуць. То і праўда. Дарэчы, я не ведаю, што зараз неправільна Don't Starve Together Co-op. Яна, па-мойму... Няўжо... Ой, моя памылка. На Don't Starve Together, зараз гэта моя памылка. Зараз я выправлю. Карацей, там кап я напісаў з маленькай літары. Ён павінен быць з вялікай літары. І гэта розніца. А не, пачакайце, па раўнанні я, па-мойму, ўсё прыводжу. Трэба паглядзець. Можа быць, мне трэба перарабіць, як яно шукае. Ну ладно, гэта нам потым праблема, але зараз я вам выправлю кап гэты Don't Starve Together. Пуцінка. Таму што гэта праблема будзе потым. Ну, на яе прагаласаваць, яно як дзве гульні будзе залічыцца, хутчэй за ўсё. Don't Starve Together. Альбо пачакай-ка. Яно будзе... Дайце-ка. Я зараз пераправеру одну тэорыю. Блин, хрен з 2 я праверу тэорыю. Няўжо важна, не павінна быць важна, вялікія літары ці не. Я прыводжу ўсё да аднаго выгляду. Так, яно не знаходзіце... Ага, вось яно падымае літару. Так, усё, я зразумеў. Это праблема таго, што я зрабіў. Зараз будзем, зараз выправім. Не хвалюйцеся. Вы хвалюецеся, а не хвалюйцеся. Так, выпраўлена. Можна, павінна спрацаваць зараз. Ось, усё, выпраўлена праблема. Я 16 900 дайсаў, і давайте я вам яшчэ спіс лідараў абнаўлю. Ёсць. Спіс лідараў абноўлены. Павінна справа зверху круціцца правільна. Выбачаюся за гэта. Не ведаў, што... Блін, трэба неяк... Пошук такая штука. Яно літаральна... Яно прыводзіць усё да аднаго выгляду, але калі я нешта пачынаю змяняць у базе, то я магу неправільна зрабіць. Дарэчы, я ўсё ж такі закупіўся на распродажы. Калі не ведаеце, учора пачалася зімовы распродаж гулень ва ўсіх крамах. Ва ўсіх проста абсалютна, я праверыў, усе крамы абсалютна пачалі учора распродаж, прыкладна тады, калі як і з тым. І я сабе закупіўся ў стыме, але я закупіўся ў асноўным вось нашым топам 5 таго, што ў мяне не хапае, там нават топам 6, мне падаецца, там альбо 7. Некаторых гулень у мяне проста няма. Ось. І я якраз калі зніжачкі зараз закупіўся. Давайте іх адправім, а мы будзем пазл вырашаць. Яна сказала, што яны могуць, там можна самога сябе закрыць, так? Давайте пакінем чырвонага прынца звонку, каля гэтага рычага, каб ён нас вызваліў, калі што. А самі пойдзем унутр. Кніжачка ёсць? Ага. Мае мемуары, давайте прачытаем. Добра. Дзіўна. Бессэнсоўна.
Тут косткі нейкія валяюцца. Што з гэтым чалом было не так цікава? Опа, каменчик. Ну-ка, ну-ка. The shrine depicts Duna, yet is clearly seen better days. Гэтая святыня Scratches паказвае, and fishes статуя difference паказвае since Дуну. Duna, and his eyes Гэта are бог gouged дворфаў, па сутнасці. Але бачна, што ўжо прайшло шмат гадоў. Яна пацарапаная і ёсць дзюркі па ўсёй гэтай статуі. І нават вочы вываліліся. Прачытаць малітву, дворфійскую малітву. Your words are swallowed by the chamber's thick air. Малітву мы прачыталі, нічога гэта не прынесло. Дакрануцца. The stone is cold against your palm. Адчуваецца халодным камень. Калі калісьці там была энергія, ну, сіла, яна ўжо давно знікла. Пакінуць. Опа. А вось і пастка, якую мы не заўважылі. Яшчэ нейкія пасткі ёсць? Добра, і калі так, то чырвоны прынц нас можа вызваліць. Опа, усё, бачыце? Прадумана як. Давайте я зараз яшчэ гляджу, што-небудзь пашукаю. Опа, кінжальчик. Нормально. Працягваем знаходзіць прадметы. Дарэчы. Наступілі, хрен з ім, нас там чырвоны прынц чакае. Well, this won't do. If I can get stuck, then I can get unstuck. Нешта заўважыць яшчэ можна, не? Тут нічога няма, тут нічога няма. Дзіўна. Давайте паскидываем. Куфар і кнігі. Але нічога такога мы не заўважаем з імі. Давайте глядзім за нашага Фейна. Дзе перчык? Добрае пытанне. Але квест не абрываўся, я не заўважаў такога. Пачакайце-ка. Counting your chickens. Ну, карацей, ён дзесьці ёсць. Усё нормально. Перчык дзесьці ёсць, ён не зламаўся. Як звычайна, мы просто загрузімся і ён тэлепартуецца да нас. Мы ж ведаем, як гэта працуе ўжо. Ліст да Мордуса. Мордус, як жа табе пашчасціла? Твой правал забіць Логара мог быць твоим, ну, мог быць жудасным. Але наш лорд, наш гаспадар, дазваляе жадае выбачыць цябе, даючы табе морд акаем, чтобы гэта не было. Рытуал патрабуе цябе вызваліць шмат крыніцы. Нічога не разумею, пра што, пра рытуал гэта. Упэўніся, што зброя ад пісмейкера дасягне Аркса непашкоджаная. Я буду чакаць на іх прыбыццё. І будь асцярожным. Тут ёсць богаабуджаныя, якія збеглі з форта. Калі яны будуць праходзіць праз Дрыфвуд на пуці да мэйстра, упэўніся, што яны нікуды далей не пойдуць. І схема нейкая, механізм. Вельмі нагадвае зламаную святыню у пакоі Мордуса. Ага, і там ёсць механізм ззаду статуі. Добра. Это может быть тое, што нас вызваліць тут увогуле, альбо што? Калі што, падушкі можна патрашыць на пёры, а пёры і рэсурс. Разумеў? You run your hands along the exterior until your fingers graze the button noted in the schematic. Так, добра, знайшлі There's no кнопачку. mistaking the sound of stone chafing stone. The entrance to the chamber grinds open. Добра, гэта па сутнасці проста кнопачка на выхад.
Нічого такого. Ну, інфармація у нас ёсць, але гэта не вырашае нашай праблемы. Опа, у яго ёсць яшчэ кніжачка нейкая. Так, хлопцы пачынаюць сумнявацца ў мне. Я ведаю, што бла-бла-бла, рытуал існуе. Я занадта шмат грошай патраціў, каб яго знайсці. Ён павінен быць на паўднёва-ўсходнім узбярэжжы. Няма больш месца, каб его шукаць. Ён быў дакладна там, дзе я сказаў. Толькі некалькі футаў глыбей. Але дзе ж я пакінуў рэшту гэтай клятай кнігі? Я забыў другую палову рытуала. Цікава. Добра. Мы тады туды наведаемся, калі будзе магчымасць. Так, а по квесту што? Не давініце неверагодныя прыгоды перчыка. Сапраўды. Галоўна, каб з ім усё было ў парадку. Я жадаю аддаць перчыка сёння. Мне трошкі задзяўбала з ім насіцца, таму што ён перашкаджае любой бойцы. І можа быць, не гледзячы на тое, што ў мяне не 14 ўзровень, як там пачвары, але можа быць усё ж такі паспрабаваць туды тыркануцца і нешта нарабіць. Там not good. Хто там? А, там дзеці гуляюць у магістраў і крынічнікаў. Here, mister. Alexander doesn't have to stay dead, does he? Угу. Ён пытае у нас правілаў і гульні. Яны кажуць, што Александр павінен заставацца мёртвым, то бок, ну, не вырушыцца ніяк. Варыянт Казафейна. Сказаць Александру, што людзі звычайна лёгка паміраюць. Сказаць, што можа быць лепей быць пачварай бездані. Яны выглядаюць як тыя, што значна складаней забіць. Я не жадаю быць пачварай бездані. Яны непрыемныя і жудасныя. І далі заб'е пачвараў бездані. Вось так вось. А ў магаў крыніцы ёсць гэтыя іх нашыйнікі, якія будуць іх абараняць у любым выпадку. Ну, добра. Цікавая гульня ў іх. Добренька. Трэба нам наведацца да гэтага чэла, ці не? Зараз. Расчакаўся нешта. Мордус можа быць нашым настаўнікам, гэта цікава, добра. Спіс магістраў, ну, спіс магаў крыніцы магістраў. Тень на дрыфтвуда. Наведаць логара. Ліст да Мордуса казаў пра рытуал Морд Акаем. Добра. Ну, добра, нам патрэбна зайсці. Нам патрэбна зайсці да гэтага чала, да логара. Гэта і зробім. Нам было б добра здабыць яшчэ спіс магаў крыніцы ад магістраў. Яны проста не дзеляцца з намі. Але мы, можа быць, скрадзем нешта. Better get out there before Mordus makes it all the way past Arks. А даць яму ліст Мордуса, які мы знайшлі. Я пытаў цябе знайсці чалавека, а не нататку. He takes the letter from your hands and reads it quickly, face hardening with anger as he reaches the end.
Ён бярэ ліст з нашых рук і хутка яго чытае. Яго твар дзервянее з лютасцю, калі ён даходзіць да канца ліста. Bloody goddamn spit-sucking weasel! Ну, лаецца на дворскім. This is bad. Not just for me and mine. Not just for you and yours. This is bad. For everyone. Гэта дрэнна. Не толькі для мяне і цябе, не толькі для цябе. Гэта не толькі дрэнна для мяне і маіх. Это яшчэ дрэнна не толькі для цябе і тваіх, это дрэнна для ўсіх. Што гэта значыць? Што такое морда Кейн? Hell if I know, but it don't sound good. Seems as though Mordus wasn't mine after all. Trouble is, I don't know whose he is. Каб я ведаў, але гэта добра не гучыць. Выглядае так, што Мордус ніколі маім і не быў. Праблема ў тым, што я нават не ведаю, чым ён. Вось. Of course. That's why I haven't heard from the cave. Я нешта расчыхаўся, правда, расчыхаўся. Я тут регулярна мікрафон на паузу ставлю. Ну, каб прачыхнуцца. Так, вядома, вось чаму я не чуў нічога пра з пячоры. Сабатаж. Listen up, I need your help. Слухай, мне патрэбна твоя дапамога. Нам усім яна Mordus has патрэбна. his hands on something dangerous. Мордус дабраўся да чагось Something I was небяспечнага. trying to protect us from. Not just my folks. Чагосьці ж, ад чаго я спрабаваў абараніць нас усіх. Не толькі маіх, але ўвогуле ўвесь сусвет. Мне патрэбны дэталі, пра што ён кажа. Look, me and mine, we move. Слухай, я і мае хлопцы, мы перавозім classified, типу, божухна. Слово-то classified, это тое, што недаступна большасці інфармацыя, схаваная інфармацыя. Але яно, давайте перакладчык, мне синоніма просто ніякага няма. Сакрэтная, вось. Дзякуй вялікі. Вось, сакрэтны груз. Мы забіраем яго з караблей магістраў і аддаем яго тым, хто сапраўды можа ім скарыстацца. Я так думаю, што гэта зброя, зробленая з душ, з крыніцы. Trouble is, we came across something no one ought to have. Not the Magisters, not my folks. Праблема ў тым, што мы знайшлі штосьці, што ніхто не павінен быў знаходзіць. Ні магістры, ні мае, нават богі самі не павінны былі I знаходзіць. ordered it to be destroyed. Я даў загад знішчыць гэта. Я думаю, што Мордус, на каго б ён не працаваў, жадае атрымаць гэта сабе. That can't happen. І гэта не павінна, гэтага нельга дапусціць. Мне патрэбна ведаць, што гэта за груз. The less you know, the better. Чым менш ты ведаеш, тым лепей. Даверся мне. Stop Mordus and I'll Пані take care Мордуса, of the rest. я разберуся з рэштай. My people had an operation up in the caves outside town. Мае людзі працуюць, Access to red ships, маюць plenty of месца privacy too. у пячорах па-за межамі горада. Добры доступ да караблей чырвоных і дастаткова прыватнасці. Haven't heard from them in a couple of days now. Я не чуў ад іх уже некалькі дзён. Спачатку я думаў, што мы проста тых самых пасланцаў гублялі да... Ну, што проста пачвары бездані забівалі пасланцаў. Але зараз, я думаю, што ўсё значна горш. Я гатовы аддаць сваю шчаслівую левую нагу, што Мордус знаходзіцца ў пячоры. Табе трэбна да яго дабрацца перад тым, як ён дабярэцца да таго, што знаходзіцца ў гэтым грузе. Маліся, каму ты ўвогуле там малішся, каб гэта не было занадта позна. А давайте. Паспрабуем разабрацца. Дай-ка мне сваю мапу. Я покажу табе месца, дзе мы працуем. Я думаю, што там Мордус і будзе. Я нават не жадаю ведаць, што адбудзецца, калі ён дабярэцца да гэтага. Што бы гэта ні было. Як звычайна, гэта той, вось там. Ладно, тут толькі адна невядомая дэталь.
А так-то, па сутнасці, горад мы ўсё. Ну, акрамя ліста ад магістраў, які мы атрымаць просто так не можам. Ну, мне патрэбна яго скрасці. А як яго мне скрасці, калі мне недастаткова, мне па сутнасці ўзровень нужна вышэй. Альбо зрабіць нешта для магістраў, каб яны далі мне гэты спіс. А я не жадаю нічога для магістраў рабіць. Нахрен яны ідуць. Я забываюся, ты ўжо быў у падземнай карчме, якая пад чорным быком карчмай. Дык я літаральна з яе выйшаў. Я з логарам зараз размаўляў. Лідарам дворфаў. Это літаральна яно. Темные ямы. Чекпоинт паладинов. Старожитный алтар. Ось там, зразумел. Закинутые припасы. Я думаю, что мы пойдем, ведаете, ось мы сюда пойдем, карацей. До паладинов. И от их я просто ждаю на усходнее узбережье сходить, поглядеть. Я не упевнений, где мне лепей подмацавацца, але я жадаю рухацца ў бок таты перчыка. Туды. Табе там патрэбна знайсці жанчыну. Трэба яе квест прайсці. А што за жанчына? Ну, тыпу, мне падавалася, што я ўсё там зусім паразмаўляў, не? Давай вернемся, раз уж мы тут. Can I get you, my dwarven friend? If I want something, I'll let you know. Доротея, добро. Мне падавалася, я рэальна з усімі паразмаўляў. Лариса. Неяк яна ад мяне пазбегала. Я вось толькі зараз я побачыў. Я реально яе не бачыў. Можа быць, яна хадзіла дзесьці, але я просто думаў, што гэта служанка нейкая. О, до речі, неблагі, прям неблагі. Ну ладно, я ўсё роўно набываць яго не буду, я на таго не варта. Лідарства і телекінез. Можа быць, варта і набыць. Але зноў жа, яны даволі дарагія ўсе, і на таго не варта. Так, яна пацягвае нас бліжэй. Яе вусны занадта небяспечна блізка там, дзе нашыя вушы калісьці былі. О, так, у мяне ёсць штосьці, што табе патрэбна. Але я абменьваюсь толькі з тымі, каго я лічу deserving, заслугоўваючы. Тых, хто дасягнулі вялікіх рэчаў. Так што скажы мне, ці ты заслугоўваеш майго падарунка? Што яшчэ яна зноўку бардэль, так падаецца? Падумаць, што ўжо яна нам прапануе. Пачатку я павінна ацаніць цябе перад тым, як адказваць на твоє пытанне. Я ніколі не буду прапанаваць табе падарунак, які я табе не магу даць. Не, гэта было бы жорстка. Ты так не думаеш? Сказаць, што мы чэмпіён арэны Форта Джой. Гэта я прымаю гэта. Ты бліжэй да адзінага, чым больш герояў, якія самі сябе так называюць. Так што скажы мне. Ты гатовы... Дакладна, бардэль. Ты гатовы, каб я дала табе тое, чаго ты жадаеш больш за ўсё? Окей. Варыянты адказа. Першае, наше самае вялікае жаданне. Як яна ўвогуле можа даць такое? Другое, нахіліць сваю галаву. Яна што, з намі заігрывае? Трэцяе. Фейн, варыянт Фейна. Мы шукаем адказы на пытанні, заданыя тысячагоддзі таму.
іонс, нават эпохі таму. Мы сумняваемся, што яна можа нам іх аддаць, што нейкі чалавеча можа нам аддаць такія адказы. І шкаляра, чацвёрты варыянт. Гэтыя вочы глыбокія, але без жыцця. Яны ад іх быццам бы не адбіваецца ніякае святло, быццам бы яно паглынае кожны прамень, які туды ўваходзіць. Складана. Давайте варыянт Фейна, но гэта той, што мне падаецца. Праблемы Фейна, карацей. У нас пытанні, якія са стары на 1000 годзі таму. Ты правильно думаеш, што я не з'яўляюся нейкім джынам з старажытных гісторый? Але я ўсё роўна магу паказаць табе патрэбы, якія з'яўляюцца схаванымі нават ад цябе. Усё, што табе патрэбна зрабіць, заглянуць у мой пярсцёнак і сказаць мне, што ты бачыш. Давайте захаваемся. Так, сказаць, што мы гэта зробім. Хто бы гэтага не жадаў, правильно? Загляні ў пярсцён, ну, у джем, у камень, мой даражэнькі. Яна паказвае свой пярсцёнак. І вы глядзіце на гэты зяючы каменьчык у самы яго цэнтр. Вы плывеце на плыні чыстай крыніцы, асяроджаны калейдаскопам колераў і расплыўчатых выяў. Варыянты містыка ўсе, проста няма іншых варыянтаў. А на гарызонце з'яўляецца цёмны сілуэт. Калі вы падыходзіце, прамень святла прыбірае цені, паказваючы вам розныя, вось па тыпу сімвал сілы, гэта моцны дуб, як квіл, пяро для таго, каб пісаць, шмат нейкае золата, нейкі цмок, такая добра. І, блин. Тут важна, я разумею, што гэта розны падарунак будзе, ну, ў залежнасці ад гэтага. Блин. Тут апошні гэта блакітны матылёк, які выбіраецца крызаліс. Я не памятаю, што гэта такое кокон, типу, ну, по-моему, такі пераклад гэта. Кокона, і гэта дадатковы шанец на тое, каб, ну, адрадзіцца. Першы варыянт сіла, другі веды, трэці золата, чацвёрты нейкая моц, пяты гэта другі шанс на жыццё. А давайте я прям захаваюся. І я пачну з самага верху. Я просто прадыркаю ўсе варыянты, мне цікавы ўсе варыянты. У мяне же ніякая не жалезная воля ўключана. Праўдны маяр. Ты жадаеш сілы. Для цябе ўзброены легіён, гэта проста сцяна плоці, якая гатовая адкрыцца, ну, па тыпу, каб адкрыць табе дарогу. Я выканаю гэтае жаданне. Узамен я спытаю тебе толькі адное. Пацалунак. Варыянт андеда. Будем выбирать варыянт андеда. Так, задовольнение плоти не той, как нам... Ну, не, давайте просто погодимся, тут розница. Так. Устроимся за рогом. И приходь идем. Аудиенция не потребуется. Ладно, ну я заховался, идем. Идем за Юю. Докладно не бордель? Вы упевнены, что не бордель? Ну, я ведаю, что она зараз мне тыркне кинжальчиком альбо что-нибудь такое. Альбо горш.
Тут яшчэ трупы валяюцца, ну, тут у клетках. Зусім не падазрона. І адзін і толькі перчык за намі ідзе. Dorothea sees you and heaves a shuddering sigh. She bites into her lower lip with enough force that a drop of blood seeps Ooh. out. Blood and something Ooh. else. Something green. Дороті бачить вас і випускає дриготкий видих. Яна кусає свою ніжню губу, свої ніжні вусни з дастатковою силою, каб навіть пролилося криху крові. І не тільки крові, чогось зеленого. Darling, I admit I wish we could share more carnal pleasures. Yet I think a kiss is the height. Нас уже одна там некромантка целовала, і жуки розные нам у рот летели. Ось это было, конечно, кайфово. Зараз мені подається нечто такое і відбудеться. Який у її уровень? 9, добре. Ну давайте, But поцелунок. I'm afraid I can't bear to press my lips against such a bony. Ой, не подобається, що ми саме Get шкелет. yourself masked up, and the carnality can continue. Now, no kissing until you do. Ага, яна прапануе нам, каб мы нешта зрабілі з нашым выглядам. Яна адмаўляецца з намі цалавацца. Ось так вось. Ніякіх пацалункаў для шклету. Зараз мы сабе знешні выгляд зменім. Толькі ідэнтыфікую всякае смецце, якое ў мяне ёсць. Добра. Артургія Ямант. Ямант прызыў. Вось, дарэчы, можна сюды аддаць. Хаця б крыху магіі падвысіць. Ось так. Зробім. Ну, давайте, мне падаецца, больш магічнай брані будзе больш карысна. Мне 60 будзе дадаткова. Маска. Маска ёсць. Маска ёсць. Усё ў парадку. Зараз з маскай разбяромся. Так, маска апранута. О, не тою. Блин. Ось, не на такого персонажа апранут. І... Где моя там здольность? Давайте ператворимся у эльфа. Не збираюся його забивати, я збираюся їм скористатися. Куди нас йшла? Ей, женщина. Куди не поділася? А, ось вона. Ось вона, я вернулася. Женщина, женщина. Слухайте, я бы, может быть, тогда загрузился. Гэта не... Блин, просто долго, шмат часу займає. Ладно, давайте, розмовляємо. Her lips pout, but otherwise her face is I waited, yet you never appeared. I hope you have not changed your mind, as you wish. Добре, ось вона пойде зараз назад. Most excellent. This is a visage I Ну, can давай. get on board with. Let me feel your lips on my... You draw closer and close your eyes, eager to feel her lips on yours. Давайте, целуйтесь уже. Yet her lips do not press Ага. against yours, and her hands do not Ага. caress your face. She is a woman no longer, but a were-spider. Але її вусны не прыціскаюцца да тваіх. Яе рукі не кранаюцца твайго твару. Яна ўжо больш не чалавек. Блин, Веры павук. Як яно? Переварацень павук, але мне вельмі спадабалася нейкая версія. У нас, блин, у тьютары абмяркоўвалі версію. Як перакладаць такіх, каб не казаць слово переварацень, потому что мне не падабаецца
Не падабаецца карацей варыянт казаць перэварацень, таму што слова доўгае, я ўжо прызвычаюся яго казаць, але перэварацень павук, і ты такі цудоўна, перавараценьваўся, да не пераварацілася, вось такое, блин. Вось, павукалак, вось, давайте, узгадам, тыпу ваўкалак, але толькі ты у канцы яшчэ лак просто даеш, тыпу ваўкалака толькі просто далей херачыш, таму гэта павукалак. Вось, варыянт, мне падабаецца. Так. Нас падманули. Ой, у нас ёсць два варыянты. Як гэта, пазбегнуць сваіх страхаў і дазволіць ёй пацалаваць нас. І што далей? Her fang painlessly sinks into your neck. You still hear her words, though they sound muffled, as if filtered through a glass. Гэта самае, як яны, фэнгс, ну, карці, іклы, безбалезненно пранікаюць у твою шыю. Вы ўсё яшчэ чуеце словы, але быццам бы яны прыглушаныя, быццам бы праходзяць скрозь шкляную сцяну. Ты жадаў сілы, і моя атрута дае яе табе. А зараз нам трэба разысціся. Я запомню гэты момант. Пачакай-ка, яна павук, яна што, толькі што выпіла нашу эсэнцыю? О, так. Я ведаю, як абысці твой схаваны выгляд. Ну, у сэнсе, што мы ж шкелет, так, фэйн, які карыстаецца зменай выгляда. Я бачыла цябе сапраўднага, і ты бачыў мяне сапраўдную. Нам няма чаго больш ведаць. У сэнсе сілу. Новы талент. Пацалунак павука. Мінус 2 до конституцыі, плюс 2 до сілы. Вось у чым абмен, так? Давайте-ка загрузимся. Коталак, хамякалак, аберкалак. Цудоўна. Ну. Вожакалак. Так. Павукалак. Цяпер жэншына павінна нас ажаніцца. Ну. Так. Глядзіце. Тут ёсць смог, які валодае нейкай моццю. Вось гэта мне больш за ўсё не зразумела. Давайце-ка. Робім тое ж самае. Таму што па сутнасці адсутнасць двойку канстытуцыі гэта не такая вялікая бяда для нас. Ну, калі так падумаць. Так, зараз мы зробім тое ж самае, так давайте уже кшталт чалавека возьмем, напрыклад. Так, отчепиться от остатних. Идем. Dorothea sees you. Darling. You draw, yet her lips do not press against yours, and her hands do not caress your face. She is a woman no longer, but a were-spider. Добре, яна одразу поїжджається. Дозволите нас укусить. 5000 досвіду, до речі. А это можна усім персонажам зробити? Так, що гэта дае? Што цмок дае? Ось гэта цікаво. Ага, віц. Віц гэта... Божухна, гэта наша уважлівасць. Крыты, ініцыятыва, ось гэта ўсё. Не тое, што я жадаў бы, шчыра. Тады... Блин, может быть перараджэнне? А што перараджэнне дае?
Давайте адраджэнне вось гэтае я пагляджу, што яно дае. Калі ў яго дадаць скрутак адраджэння, то пасля смерці аўтаматычна воскрэсішся. Ага, аўтаматычнае ўскрашэнне. Гэта можа быць, дарэчы, вельмі моцна. Чант, ведаеце, што мы падзабыліся? Давайте-ка. It is Зараз. immortality you desire. In return, a kiss most Так, давайте-ка. Зараз пакуль разбяромся з гэтым. І пасля гэтага мы крутанем рулетку, бо ўжо час. Мы яе пропусцілі трохі. Чалавечая форма. Будь ласка. You can end all this. Це вельмі карысная рэч. Асабіста на высокіх складанасцях, я думаю, гэта прям на высокай складанасці гэта мастка. Усё астатняе хрень. Плюс 2 інтэлекта ўзамен на 2 канстытуцыі, гэта на высокай складанасці бессэнсоўна. Але калі ты гатовы рабіць Glass Cannon персонажа, які просто тыпу наносіць гіганцкія пашкоджанні, але пры гэтым мае мала здароўя, то ў прынцыпе чаму бы не? Нармальны абмен тады. Але я бы ўзяў адраджэнне, нават зараз, таму што зручна. Dorothea sees you and heaves a shuddering sigh. She bites into her lower lip. Darling, but I'm afraid I can't bear to. Now. No kiss. Внешний выгляд не змяніў. Most. You draw, yet her lips do not. Это прям круто. Вось он, ідол перараджэння. Her fang. I can't give you endless life. Instead, take this phoenix idol. Keep it on you. Should you die, the idol will resurrect you. You can cheat death once. Яна кажа, што толькі адзін раз я магу гэта зрабіць. Гэта не назаўсёды? We part ways now. Oh yeah. She kisses. Now. То бок я мінус 2 до канстытуцыі ў любым выпадку атрымліваю. Што не крытычна. Я гатовы з гэтым мірыцца, калі у мяне будзе адраджэнне адно. Я захаваюся. Я не разумею. Ты кажаш, што ідол траціць сілу пасля ўваскрасення. А ты кажаш, што калі ў яго дадаць скрутак адраджэння, то туды можна запіхваць гэтую сілу назад. Ты кожны раз просто запіхваеш і працягваеш, так? Просто один раз не только... Ну ладно, один раз, в принципе, так само неблага, але просто, што я думаю, я вельмі хутка яго выкарыстаю. Ага, новый скрутак можна дадаць. Блин, тады гэта чмурэная рэч. Тады гэта круто. Па сутнасці, я ж магу гэта і падчас бойкі рабіць, так? Там, хутчэй за ўсё будзе там 1-2 пункты дзеяння, я магу сабе... Гэта не цэлы ход прапушчаны. Это будзе прям значна зручней, чым тое, што ў мяне ёсць. Для гонору чыт. Ну, гэта літаральна чыт. А гонор, ён жа... А там не адна смерць, не? Як у гонор? Як гонор працуе тут? А ці нельга ўсіх членаў партыі так зрабіць, не? Куды яна сышла? Жанчына. Ходзіць яна там, невядома дзе. Вось яна. Я магу так усім персонажам даць? А давайте паспрабуем. Ифан. Hail. She draws close. Oh yeah. Are you worthy of my gift? And they Мы say ожидаем его. romance is dead. You stare at the luminescent stone embedded in her ring, and on the horizon looms a dark silhouette. О, нельга ўзяць адзін і той жа. Washes the shadow away. То бок я не магу адзін і той жа ўзяць. Я магу браць толькі гэтае самае. Ага. Ну, можна, я не ведаю. Ну, давайте біць яму. Што ў яго ввогуле? У яго па канстытуцыі, ну так же сама, 13. Можна віца разагнаць.
Давайте яму уважлівасць гэта будзе. Yes. I will fulfill this desire. A kiss most delicious. Так, добра. Зараз мы дадзім ёй пачаставацца ўсімі. Літаральна ўсімі. На жаль, самая моцная была толькі адна, і мы ўжо яе скарысталі. Dorothea sees you. Darling. You draw, yet her lips do not press against yours, and her hands do not caress your face. She is a woman no longer, but a were-child. У Іфана карти варіант альтернативний. Карті, коли яна перетворяється у паучиху, Іфана асабісты варіант, він такі поціснуть плячима. Як не дзіўна, гэта не самае дзіўнае спатканне, на якім ты быў. Іфан такі, ну норм. Іфан такі, ну давай, ладно. Чому ні? Her fang painlessly sinks into your neck. Я бачив у неті нейкія хакі, каб усім персонажам атрымаць ідол, але гэта ўжо не цікава. Хутчэй за ўсё, тыпу, ну, заглючыць трошки персонажа, можа заціснуць у куце і прымусці яе за ўсіх персонажаў адначасова націснуць, нешта такое. You desired. We part ways now. You've seen. She kisses. Now. Так. Обмен конституції на іншыя здольнасці. Такі сабе обмен, калі падумаць. Так-то. Я зараз задумаўся над гэтым. Такі-то сабе обмен. Я конституцыю не просто так мацаваў персонажам, правильно? Я калі пажадаю, я магу кінуць просто больш пунктаў у іншыя параметры. Не, давайте, карацей, Іфану няхай будзе як ёсць. А астатнім не будзем. Я просто такі думаў усім, але навошта? Яно ж просто 2 пункты туды і 2 пункты сюды. Гэта калі ты свайму персонажу не збіраешься нават канстытуцыю мацаваць, то тады яно нормально. Але мне патрэбна інстытуцыя. Канстытуцыя, інакш персонажы это кіленькія, яны ж паміраюць. Ну такім чынам атрымліваецца самае моцнае, гэта рэальна вось гэтае адраджэнне. Добра, выбраліся. Ідзем давайте на ўсход. Рулетка. Я переключаюся на розныя рэчы, але рулетка важней. Давайте зараз. Так, рулеточка. Пам-пам-пам. На наступный тыдзень давайте агульна. Так, можете закидывать, пакуль у вас час ёсць. Я буду зараз трохи поговорим, давайте. Пакуль я дам літаральна хвілінку, можа быть 2, пакуль вы можете закидывать пункты, калі жадаеце. Гэта падвысці верагоднасць гульні, на якую вы прасоўваеце, верагоднасць яе перамагчы. Вось, таму гэта мае сэнс зараз рабіць. А я хутенька прабягуся, планы. Наступны тыдзень трошки расплывісты, бо гэта і раство, і сустрэчы, і можа быць дзесьці стрым і выпадзе, але я не ведаю, можа быць. Ну, я думаю, што стрымы будуць як звычайна, то бок кожны дзень, калі нешта не зменіцца. Хутчэй за ўсё я буду папярэджваць, калі нешта зменіцца. Але я думаю, што ўсё плюс-мінус будзе, ну, нармальна. На 9 отправляется аж 2500 и на Nox 5000, выбачаюсь, 3500. Дык вось, планы на наступны тыдзень трошки незразумелыя. Панядзелак дакладна таўматур у нас. На аўторак у нас і серада пакуль не тое, каб я ведаю, што рабіць з ім. Таму што я жадаў бы заняцца перакладам, калі я ў нядзелю не знайду часу заняцца перакладам, то я бы хацеў нагнаць гэты час. І хутчэй за ўсё я скарыстаўся бы ім ва ўторак сераду. Але штосьці можа змяніцца, і там можа быць з'явіцца што-небудзь, што я магу там парабіць, так? Хутчэй за ўсё гэта будзе не мера галова, можа быць выпраўленне зноў праблем з трупам. Атрымліваецца, ўжо ёсць вычатка ад аднаго чалавека на нябожчыку.
Ось, хацелася б, конечно, каб там было два чалавекі вычыталі, і я бы тады пасядзеў. Але зноў жа тут такая справа, што халера яго ведае. Вось, таму што у Эшенлінг можа часу не быць, і там у Вулчара, калі ў цябе будзе час, я быў бы вельмі ўдзячны. Там, па-моему, толькі Рыёна вычытала, калі я не памыляюся. Альбо наадварот, ты вычытала і Рыёна не вычытала. Ну вось. Прыкладна такое. Таму буду яшчэ вырашаць. Я думаю, я нават гэта амаль у панядзелак буду вырашаць, у залежнасці ад таго, што я паспею ў нядзелю зрабіць, і як там у мяне будуць справы. У чацвер да аўторка трэба. Ну, гэта пажадана, гэта не трэба. Ну, то бок, як бы проста пажадана. Я бы хацеў закрыць пытанне з нябожчыкам, але ведаеш што? Я глядзець на нашы прыярытэты, у мяне 3 прыярытэты, 3 штукі, якія хацелася б закрыць, чым больш, тым лепш, але што ў нас блізка да канца? Гэта не Класія, 233, я не памятаю, што гэта за дыялог, шчыра. Нябожчык і які вялікі дыялог. І у нас ёсць гэта самае інтэрфейс. Я бы інтэрфейс вельмі хацеў бы, каб прасунуць, таму што інтэрфейс вельмі важная штука, і там даволі шмат... Джойс гэта, зразумеў. Вось, хацелася бы усе 3 ў новую версію, але я жадаю інтэрфейс і што-небудзь. Так што нават інтэрфейс вычытаны было бы ўжо цудоўна, нябожчыка не будзе, да і халера з ім. Я шчыра магу сабраць версію пазней, я бы інтэрфейс у новую версію запіхнуў. Вось, нават больш жадаю, чым нябожчыка. І мне падаецца, інтэрфейс вычытаць прасцей. Я не ведаю зараз бягучы стан інтэрфейса. Трэба пераглядзець, хто там што робіць і хто вычытвае яшчэ. Я не прасачыў за гэта. Вось прыкладна такое. Ну, у прынцыпе, наступны тыдзень для мяне не вельмі зразумела. У чацвер у нас быў пераможца. Ну, пераможца мы зараз і вызначым на чацвер, і зараз паглядзім. Я думаю, ўжо народ падзакінуў, так? На Бэтчіз яшчэ 10 000 адправілася. Вау. Дарэчы, Бэтчіз у нас ёсць на зніжцы зараз. Зараз просто самы час набываць штосьці на зніжках. Так, Бэтчіз ёсць на зніжках. І яго няма, па-мойму, у гэтым самым у падпісцы. Так, яго няма ў падпісцы, падаецца у мяне. Зараз я гляну. Пагляджу. Бэтчіз. Бэтчіза няма ў падпісцы. Так, зразумеў. Добра. Я тады яго сабе зараз забяру. Яшчэ. Ну, не, можа не зараз, можа пазней, але на знічцах. На знічках абавязкова трэба браць. Так, ёсць. Усё. Давайте зараз переключаюся. Переключаю вам сцену. Пам-пам-пам. Буду зараз забирать. Вагу включили. Забираю наш список голосования. Есть? Так. Я бачу, что... на 9 это некалькі тысяч, так? 9 зараз 7 мае тысяч. Не халера сабе. Так. Абіраем сабе выгляд. Зноў жа, Вулчара, гэта тое, што хацелася б. Я не магу ад вас нічога патрабаваць, таму што мы гэта самае. Я нічога вам не плачу. І хто я такі, каб вам ад вас што-небудзь патрабаваць? Таму гэта такое, проста пажаданне. Калі атрымаецца, тады атрымаецца. Але я думаю, інтэрфейс нават больш прыярытэтны для наступнай версіі, хоць я яго не дадаваў у наступную версію, але я думаю, што ён прям самае якаснае паляпшэнне, ну, вялікае якаснае паляпшэнне для гульні ўвогуле. Таму што інтэрфейс трошкі такі напружвае. Яго вучышся ігнараваць у пэўны момант, але ўсё роўна непрыемна. Чат, мы зараз пачынаем круціць. Для тых, хто не ведае, што мы зараз робім. Мы зараз спрабуем даведацца, во што мы будзем гуляць у чацвер на наступным тыдні, зараз пятніца. І зараз гэта крутанём. Як вы бачыце, тут усе гульні, якія ў спісе галасавання... не ўсе. Што я зрабіў? Я ж лухту зрабіў. Давайте прыбярэм зараз пачатку. Зноў закіну яго. Трэба ж капы прыбраць, я забыўся. Кап раз. Элес у нас таксама ідзе туды жа. Капы, трэба падрыхтоўка і арганізацыя. Там, дарэчы, хтосьці прапаноўваў, учора, па-моему, была прапанова, што вось на такую-то гульню можна, па-моему, на цывілізацыю зладзіць агульны стрым. Праблема ў чым? Гэта ўсё роўна патрабуе дадатковага часу. Большасць стрымераў не стрымяць у гэты час, у які стрымлю я.
І арганізацыя гэта ўсё роўна тыпу ці будзе чалавек у гэты дзень стрыміць у пятніцу ці будзе ўсё атрымлівацца трэба дамаўляцца то бок па сутнасці каапы гэта заўсёды арганізацыйная штука і таму гэта прычына чаму каапы не удзельнічаюць у рулетцы таму што яны просто патрабуюць дадатковага часу нават калі падаецца што о вось там людзі гатовыя гуляць выключна праблема арганізацыйная часа то бок гэта не праблема знайсці людзей праблема знайсці час калі у жадаючых не праблема знайсці час калі ўсім зручна і ў мяне з маім раскладам гэта вельмі пад пытаннем таму што я магу на працы засіджвацца да 9 до 10 вечара это такое магчыма ось ніколі не ведаю добра а у нас все готова чым больш у гульні пунктаў тым больш верагодна што яна пераможа таму мы маем вось гэтае вось кола наше агульнае і з яго і арыентуемся давайте-ка паляцелі і перамагае Rogue Trader. Нагадваю, што гэта расійская гульня. Я дазваляю расійскія гульні, але не ўсе. Некаторыя я дакладна не буду гуляць, але сам я іх ніколі не запускаю, не гуляю. Гэта выключна на вашай сумленнасці, як бы калі вы прям жадаеце, каб расійская гульня была на стрыме, то як бы окей, але гэта на вашай сумленнасці. Вось, Rogue Trader перамог. Давайте дадам у спіс. Я на стрымах яшчэ пакуль ні разу не гуляў расійскія гульні, таму гэта будзе, скажем так, эксперымент у пэўным сэнсе. Таму што мне можа быць мой унутраны канфлікт, можа мне не даць атрымліваць асалоду ад гульні. А калі гэта так будзе, то можа быць я буду думаць, што з гэтым рабіць, таму што калі я не буду, калі мне не весела, то сэнсу як бы у стрыме не тое, каб ёсць, правильно? Так, Rogue Trader, забіраю назву. Таму што калі мне не атрымаецца не трымаць гэта ў галаве, то што свае нейкія маё пытанне, карацей, пытанне да мяне, вось. Калі у мяне гэта будзе выклікаць унутраны канфлікт, то я кажу, я буду думаць. Таму што часу гэта вельмі моцна выклікае, і я не ўпэўнены. Я не ўпэўнены, што гэта добрая ідэя. Але паглядзім. Паглядзім. Ёсць толькі адзін спосаб праверыць, это спрабаваць. 12:37. У нас перамога. Rogue Trader у нас трапляе у пераможцу, і мы будзем гуляць у яе ў чацвер. Так, а чацвер у нас што? Увогуле, якая дата? 25-я, добра, зразумеў. Файна, ёсць. Зараз давайте я вам спіс абнаўлю. Обновил. Что в сенсе, что там за реклама такая заявилась на весь экран? Это что за лута? Хроника. Ну ладно. Добренько. Давайте переключаться назад. Протягиваем далее Divinity Original Sin 2. Мой план был зараз отправиться... Почему персонажи не дошли? Мой план был отправиться далее на усход, паспрабаваць, может быть, пройти сквозь пункт паладзінаў. Там яны стаяць на ўваходзе. І калі яны там не занадта моцныя, калі там не будзе прям праблемна для мяне, то я бы, можа быць, і прайшоў міма іх. Так, давайте захаваемся. Аж тут. Хто там галасаваў за Rogue Trader? Я не бачу чалавека ў чаце. Я памятаю нікнейм, але... Як? Памятаю, не памятаю. Калі я яго пабачу яшчэ раз, я дакладна яго згадаю. Зараз я нават зайду ў спіс галасавання, мне цікава. Там яшчэ пудзіла былі. Але яны ж высокага ўзроўню, так же самае, як і бойка з татам перчыка. Як это? Бойка з перчыкам, карацей. Пертке, так. Я ўпэўнены, што дзесьці пабліжу. Я таму. Давайте абыдзем асцярожна. Вось сюды. Паспрабуем прайсці. Мне план такі. Прайсці міма паладзінаў, паглядзець, які ўзроўні ворагаў вось тут, у гэтай лакацыі. Калі, напрыклад, на майго ўзроўня, так, тут 12-е, то можам пахадзіць тут і памацавацца. Чаму бы не, правильно? То ідзем. Я іду.
Мы, як это, авантурист. И збираемся отправиться на усход. Калі ти шукаєш пригод, то так, на усход тобі і потрібно йти. Угу. Там просто бездань, шмат пачвар бездані. Праца магаў крыніцца. І вельмі моцная. Конечно, ты можешь пачакаць, пакуль магістры з гэтым разбяруцца, але табе прыйдзецца прям нормально пачакаць. Мы шукаем бардыль. Ну, з гэтымі пачварамі. Сказаць, што тут робіць паладзіны. Утрымліваем форт, як мы звычайна і робім. Звычайна форт... Звычайна форт, які утрымліваецца, ён больш за гэта, але... Ты робіш тое, што перад табой ёсць, так? Так. Выглядае так, што хтосьці вышэй не давярае магістрам выконваць гэтую працу. Што чакаць за мастом? Можа чакаць крыніцу самых высокіх парадкаў. Чакаць можна пачвар бездані. Больш і больш жорсткіх, чым ты калі-небудзь бачыў. Чакаць бездань. Чакаць памерці. Але можаш ісці, авантурыст. Мы цябе спыняць не будзем. Пазітыўна як. Цудоўна. Накіроўваешся на ўсход. Калі б я быў табой, я б гэтага не рабіў. Скажы, што страх — гэта самы вялікі вораг. Што-небудзь, што ходзіць на зямлі. Паціскае плячыма. Ты выглядаеш моцным, але ты недастаткова моцны. На ўсходзе цябе закапаюць. Paradise Downs. Блін, я забыўся, як тэрыторыя, як гэта перакласці, але Paradise Down, карацей, райскія, не ведаю, палі будзе. Ну, гэта нізіны. Вось, нізіна, вось, слова. Райскія нізіны ўжо не такія ўж і райскія. Ча, можна, ён тут чакае, што тут ёсць. Падаецца, ты трапіў у кропку, у самую кропку. Ён глядзіць у бок. Цябе гэта не датычыцца. Чаму я тут? Інтэлект? Перакананне не спрацавала. Нам перакананне бы падмацаваць, а то, блин... Слабавасенька, нават на самыя слабыя праверкі не праходзім. Можа быць, у вас квесты ёсць? О, тут мёртвыя. Мёртвы паладин. Маячки. Сам Харден. Это я памятаю. О, блин, ведаеце, што я забыўся? Я столькі разоў хадзіў туды-сюды, а за Ифана я так і не знайшоў чэла ў чорным быку. Што думаеш пра ідэю, каб пасля перамогі гульні адбылася аўтаматычная рассылка персанальных паведамленняў тым, хто за тую гульню галасаваў? А як гэта павінна спрацаваць? Проста, ну... Я як бы не ўпэўнены, што мне з гэтым рабіць. Калі чалавек у чаце, вітаю, церці. Выглядзі-ка, хто перамог. Ось. Аўтаматычная рассылка, конечно, неблагая ідэя, але я магу... Што я магу? Я магу чалавеку ў чаце напісаць, але чалавек у чаце і так як бы прысутнічае, так? Навошта яму гэтае паведамленне, калі як бы... Што я лепей магу зрабіць? Гэта зрабіць фіксаваны час, калі мы круцім рулетку, прям вельмі фіксаваны час, тады ёсць чаканні пэўны. То бок у гэтую хвіліну можна заўсёды чакаць, што будзе круціцца рулетка. Але я забываюся, у мяне няма ніякага таймера, я забываюся пра гэта, адкладваецца на пазней, і ў выніку вось я скончыў нейкую сюжэтную арку, і толькі тады мы рушым далей рабіць рулетку. Вось. Я думаю, што ў прыярытэце нават на самой справе пакуль зрабіць у чацвер, каб прайгрываўся нейкі гук перад, калі пачынаецца таймер і ідзе таймер. Можа быць нейкая невялічкая музычка там нарастаючая, нешта такое. Я не ведаю пакуль, я не прыдумаў. Просто мне падаецца 10 хвілін о музычкі нарастаючай. Гэта да халеры?
Альбо праігрываць гэтую музычку кожную хвілінку, там кароткі трек на 5-10 секунд, што тыпу набліжаецца, і рабіць яго трошкі розным там, ну альбо там нейк папярэджваючы. Вось, і музычку, якую праігрываць нейкую на той момант, калі перамагае штосьці. Вось такое. І каб я гэта чуў, і каб вы чулі. То бок нам усім было адбіўка, што набліжаецца таймер, і самы час, каб снайперыць нейкую гульню. Калі вы жадаеце заснайперыць штосьці. Вось такое. Так, гэту я памятаю. Хардвин і я разам служылі падчас вайны. Жадаеш, каб я празмаўляў? Так. Няхай ён. Так. Яны даволі добра прывітаюць адзін аднаго, але вы адчуваеце, што па імі ёсць пэўнае напружанне. Well, as I live and scarcely breathe, if it isn't Ifan Ben Mesd. Ён памятае Іфана? You died in the death fog. Я думаў, ты помер у тумане смерці. Я думаў, што ты помер героем. Але мне падаецца, гэта ж усё ж такі лепей, ну, але ўсё ж такі лепей жыць героем, так? You really gave those black ring what for, eh? Wiped them all out in the blink of an eye. Damned proud to have served you, Ben Mesd. Damned proud. Ну, прям напружана. Так, ты паказаў гэтым чорным кольцам штосьці там, так? Поўнасцю знішчыў усіх у імгненне. Кляты я буду, што... Блін. Халера, як жа я ганаруся, што служыў табе, Бен Месд. Халера, як ганаруся. Але толькі вось, я не ведаю, як Damned, ён прям, яму насамрэч незадаволены ён тым, што я служыў, не поўнасцю. Ён нешта шэпча, што толькі паладзін можа пачуць. Ага, ён наступае, робіць крок назад і кладзе руку на сваю зброю. Ты змяніўся. І на горшае. Ён вінаваціць Іфана за тое, што ён выжыў, калі астатнія яго браты загінулі. Добра, празмаўлялі-то. Ачмурэнна. Блін, я не туды націскаў. Стой. Назад. А зараз нас чырвоны прынц прырывае такі. Ці бачыў ён яшчара падобнага на Брамаса. Ён сапраўды бачыў, але Брамас збег. У іх нейкія свае квесты ён там. Кудысьці ў напрамку кладбішча. Добра. А вось зараз я магу празмаўляць. Нарэшце я магу з ім прамовіць. Хоць у Лоіс ніякіх праблем не было з гэтым. На Бладсіф адпраўляецца колькі? 7500. 10 тысяч. 10 тысяч. 12 500 адпраўляецца. Гэта спецыяльна было зроблена не праз 10 тысяч, але альбо як. Там же ёсць узнагарода за 10 тысяч, правильно? Я не здзіўлюся, калі Юджин напісаў нейкі скрипт, які гэта робіць за яго. Просто типу закидывае ўсе пункты, пакуль пункты ёсць. Па 2500. Калі што, асцярожна, ну калі гэта скрипт. Ты заблытаўся? Окей, ладно. Калі што, са скриптамі паасцярожней, Twitch сочыць такімі штукамі і можа забаніць. Асцярожна. Не скрипт, зразумеў. Так, мы просто ждаем прайсці. Ён азірае нас, а потым сумна усміхаецца. Мне падаецца, я чуў пра цябе. Гэта не ты вызваліў мейстра з... як яна? Gallows. Чабеніца. Так, гэта праўда. Думаю, для цябе можа быць праца, калі ты зацікаўленая. Што за праца? Ён паказвае на мапу на стале. Тут, у цёмных ямах, знаходзяцца белыя магістры. Тое, што яны робяць, з'яўляецца таямніцай.
We believe the White І Magistrate гэта нас may have напружвае. strayed into Мы the вельмі darkness. заклапочаны. Мы верым у тое, што белыя магістры насамрэч хіснуліся ў бок цемры. We suspect that Dallas herself and her master Мы лічым, што Даліс Freeman і яе майстар Врэдаман увогуле натхненне для гэтых цёмных спраў. А падымі-ка гэты белы валюм сакрэтнасці і скажы і вярніся сюды. Колькі нам плацяць? How much do you want? I Скільки have ти fewer ждаєш? paladins to pay, so I have ready gold. But there are limits. Так. Пропонувати йому шалену суму, 1000. You think very highly of yourself indeed. Ти справді високо себе оцінюєш, інтелект. Не He отримався. opens a pouch and shows you the contents. Take it 500 away. дає. Excellent. He offers Dobra. you an item. Він пропонує, він дає нам предмет. А A глядіть. whistle-like device sits nestled in your hand. Добре. Свисток, а що нам When з ним you're робити? ready, send a war owl. Be careful out there. It's a dangerous place these days. And I'd like to think I'll hear from you again. And adventurer, He looks you in the eye. don't get caught. Ага, нам нельга, каб нас зловілі. Усё зразумеў. І там канфлікты яшчэ паміж імі. А я магу проста адправіцца, наколькі там скаланыя ворагі? Опа. Пачвара 12-го ўзроўня на ўваходзе. Каб вы разумелі, мне адразу асцярожылі, так? Пачвары 12-го ўзроўня. А колькі такіх? 12, 11. I'm impressed. Давайте поглядим, что за предметы я нам дал. Отсортуем по новым. А чему оно не отсортовалось? Ни холеры. Давайте предметики идентификуем. Я в передний раз так и... Я ж их собирался опрануть, я так и не опранул, правильно? Призыв. Ось это я червоному принцу собирался отдать. Давайте ободва угля червоному принцу дадим. Просто больше магичной брони. Агулом. А военная справа что дае? Военная справа Warfare дае... А, 500. Не-не-не, давайте Warfare повернем одну. Давайте вот так. Что-нибудь еще? А, ну вот. Абсолютно бескорыстный перстенок. Давайте его. Нормально так. По перстенках поднялись. Это так само бескорыстно, это бескорыстно. А чему оно не отсортовалось? Не дюна. Нет? Альбо наоборот, оно типу... Ладно, блытає меня. Нічого не забыўся я. Чырвоны прынц. Гэтага ён не можа апрануць, таму што ў яго артефакт увогуле апрануты. Не халера. Я вось не ведаю, мне падаецца, на 12 ўзровень тут лезці гэта не такое, каб бяспечна. Так, тут пасткі. Не наступайце ў пасткі, калі ласка, персонажа. Давайте пойдем, паспрабуем выратаваць матулю таго хлопчыка. Яна там на поўдзень ёсць. А дзе перчык? Невядома, дзе перчык, і ладно. Косткі. Это шлях до города, я все думаю. Так, тут 10 мертвых на около. Опа. Таркин. Чому мені ім'я його знаємо? А, гэта той чел. Той самый чел, який у нас на кораблі був і збіг. Ці варто яго што-небудзь набываць? Як думаеце?
Ён прапануе прадметы 10-го ўзроўня. Так. Дарэчы, неблагі шчыт у яго, вельмі моцна. Кожным разам я знаходжу ўсё больш і больш моцныя шчыты, толькі гэта... Ага, канстытуцыя, лідарства і інтэлект. Дзіўная камбінацыя. Ухіленне, крытычны шанец і здароўе. Фізічная броня на гэтым самым, на поясе. Што яшчэ можна? Каму гэта можна было б аддаць? Гэта даволі неблагі пояс, які даволі танны яшчэ, што на здзіўленне. Можна, конечно, Ифану было бы отдать его. Моцный перстенок. За колькі, нарэчы, мы можем набыць так пояс? Пояс за 500 монет. Давайте. Предметы на продаж. Ладно. Не буду я з ім гандляваць. Там у яго ёсць цікавыя прадметы, але я думаю, што я магу пратрымацца пакуль без іх. Нічого критичного я не бачу. Адзінае файна было бы Ифану ўсё ж таки згрузіць прадметы на продаж, таму што нейкая лухта. Дарэчы, пакуль такая справа, я ж магу згружаць. Мне ж нішто не забараняе. Так, гэта аддаем Ифану. Гэта аддаем Ифану. Гэта аддаем Ифану. Яму і так уже шмат што пераносіць, але гэта нармальна. Всё парадку. Это Ифану. Гэта Ифану. Давайте по кошту отсортуем. Вось гэта можна Ифану таксама на продаж. Вард Лоял. Гэта таксама Ифану на продаж. Гэта яшчэ на продаж. Гэта ўсё няхай застаецца. Вось гэта можна на продаж. Што-небудзь яшчэ? Там розныя рэсурсы, іх шмат. О, малюнак. Ифан на продаж. Мемуары, якія не патрэбныя. Вось гэта мы ўжо чыталі, мне кажется. Или не, зараз прачытаем. Ифану на продаж. Ифану на продаж. Ну, все подается, правильно? И вось гэта Ифану на продаж. Толькі ўсяго. Так, і што-небудзь засталося яшчэ, не? Гэта можна прям на продаж адпраўляць. Это уже 5-го ўзроўня прадметы, калі мне тут прадаюць у крамах 10-го ўзроўня, аб чым гаворка ўвогуле. Але з іншага боку, гэта моя замена на выпадак... Не-не-не-не-не. Давайте вернем гэтыя прадметы. Гэта мае прадметы на выпадак, калі мне патрэбна будзе перапрануць чырвонага прынца. Таму што, па сутнасці, я магу набываць чырвонаму прынцу замену яго зброі і прадметам, але з улікам, што я потым гэта неяк карыстаюся, карацей. Зараз дрэнна патлумачыў. Карацей, мне патрэбна замена яго сету. У чырвонага прынца зараз сет тырана. І калі я здымаю хоць адзін прадмет з яго, адразу праклён атрымліваю. Прям моцны праклён, там усё адразу. І калі я жадаю зняць хаця б адзін прадмет з сета тырана, з гэтых 5 прадметаў, мне патрэбны прадметы на ўсе іншыя ячэйкі. Сет тырана 6-го ўзроўня, таму, у прынцыпе, ўсё, што будзе вышэй, гэта было бы файна, але мне зараз замену трэба. Ну, прям замена патрэбна, так? Адзінае што, паўторкі можна. Вось паножы у нас ёсць яны. Ёсць 9-го ўзроўня. Сука. Вось гэту можна прадаць. Это Ифану ідзе. Трэба будзе проста сашыць, што падбіраем, і ўсё, і нармальна тады. Дадзім рады. А так у яго поўны сет ёсць. Вось поўны набор. 1, 2, 3, 4, 5 прадметаў. Якраз поўнасцю перапрануцца. Калі сітуацыя ўзнікне. Вось. І зараз за Ифана гандлем займемся. 2000 можна патраціць. І мы... Я жадаў сабе пояс вось гэты.
Няхай ён адпраўляецца. Ну, астатняе не такое нейкае сур'ёзнае. Плем даволі неблагія. Але халера з ім. Можна было бы... Не, гэта я не буду браць. Телекінез, інтэлект, двуручны. Пад пытаннем. Погляд. Можа быць меч нейкі нашаму чырвонаму прынцу? Не адмяняем? Давайте обмен зробім. Кнігі на некраманту. Я, по-моему, ўсё, што магчыма на некраманту ўжо і набыў, што мне хацелася. Bone Widow. Нейкая штука. Угу. А давайте вось гэтую книжечку яшчэ набудзем. Добра. Цудоўна. І я тады кніжку па некрамантыі вывучыць не змагу, таму што ў дыялогу, так? Але вось гэты пояс я апрануць магу. Там зараз. І тады вось гэты пояс можна адправіць будзе чырвонаму прынцу, таму што ў яго лухта нейкая. Ну як, не лухта, у яго лідарства. Не, пакідаем як ёсць. Нормально. Это той самы чалавек, які ў нас на караблі быў, ён збег адтуль. Але не памятаеце. When it comes to graveyards, I'm a kid in a candy shop. All sorts of goodies and gewgaws for the taking. And a bit of rousing conversation. If you know where to dig, that is. Які прыемны чэла. Калі гаворка ідзе пра могілкі, то я быццам бы як дзіцёнак у краме з гэтымі самымі, з цукеркамі. Усе розныя goodies and gewgaws. Карацей, усё столькі такога цікавага і прыемнага, што можна сабе забраць. І яшчэ і прыемныя размовы, калі ты ведаеш, дзе капаць, вядома. А ёсць варыянт да Фейна? Варыянт Андеда. Вось варыянт Андеда. Спытаць, ці мёртвыя не павінны проста адпачываць, Але ў іх і так шмат чаго можна даведацца. У іх так шмат чаго ёсць прапанаваць. Я думаў, што ты зразумееш, так шкада. Але ты разумееш дастаткова. Але ёсць нешта тое, на што маё сэрца вельмі накіравана. Зараз на яго паглядзіць, і што ж гэта? Дзесьці на гэтых могілках знаходзіцца аб'ект жудаснай сілы. Так, як мінімум, кажуць легенды. Вітаю, Мікадзереза. Кантралюючы пакет топа. Ну, нормально так. Затарыўся. Ну, дарэчы, таксама неблагая стратэгія. Тыпу, прасоўваць не адну гульню фігачыць, а адразу шмат паралельна. Просто што яно займае час. Прям нормально так часу, каб прасунуць свой топ. Belonged to a family buried near here, the Surreys. I've been reading up on them. An ancient clan of eccentrics and oddballs. Fascinating people. Належала калісьці сям'і, якая была пахавана тут, Сурэя. Я чытаў бы наконт іх. Старажытны клан даволі дзіўных людзей. Цудоўныя людзі, сапраўды. Старая Джоанна была старой. Старая Джоанна была апошняй. Вельмі бедная. Ні дзяцей, ні грошай. Адзіная вось гэтая heirloom, ну, па тыпу паншчына, якая перадавалася да яе на працягу гэтых самых пакаленняў. Праблема ў тым, што ніхто не ведае, што гэта за прадмет. Акрамя таго, што гэта вельмі цудоўная, не ведаю, astounding, цудоўная piece of work. Боже, ну, карацей, нейкі цудоўны прадмет. Выглядае так, што Джоанна забрала гэтыя сакрэты з сабою магілу, літаральна. Магчыма, ён прапусціў штосьці ў гэтых кніжках. His coy grin freezes. I can recite each page from memory.
Я можу повторити But I've кожну neither the сторонку time по пам'яті. nor the inclination. Але у мене нема ні часу, ні жадання. Tarquin sighs, and his lips unfreeze. For a moment, he looks almost modest. It pains me to say, Мне шкода but you've сказать. talents in the adventuring department that I do not. Але у тебе, мне шкода признать, але у тебе є таленти у справах пригодницьких, тыя, якіх у мяне няма. І гэтая спадчына можа быць вельмі карыснай для абодвух з нас. Нагадай, што нам усё яшчэ не зразумела, чаму ён павінен, чаму ён, так, чаму мы павінны гэта зрабіць. У яго што, ногі зламаныя? It's a quandary, you see. I tried. I've Разумееш, ёсць праблема. Я спрабаваў, я сапраўды спрабаваў. Але ахоўнікі, якія прыглядаюць за могілкамі, яны, іх гаспадар не вельмі мяне любіць. Ён заўважыў, як тут я навокал хаджу і выгнаў мяне з гэтымі сваімі фрыкамі ў масках. The spirits within are particularly feisty as well. І духі ўнутры таксама вельмі незадаволеныя. Не магу сказаць чаму. Я такі ж пяшчотны, як магу. Я пяшчотны настолькі, наколькі я магу. На жаль, так. Але, на жаль, я застаўся тут звонку нюхаць толькі грыбы і гэта самае, і травы. Так, падбадзёрыць яго, сказаць яму, што няўжо сур'ёзна не ведае нічога наконт той рэчы, якую ён спрабуе знайсці. Я сказаў табе ўсё, што табе патрэбна. Ўсё, што я ведаю. Але гэта не важна. Што гэта робіць? Нешта дрэннае робіць гэты артефакт. He looks toward the graveyard. Ён глядзіць на могілкі. Let's make this easy. Давай спростим I'll гэта. assume you've accepted my mission. Давай палічым, што ты прыняў мою місію, а я палічу, што я даў яе ў добрыя рукі. The Surrey tomb must be somewhere nearby. Могілкі Сурэй And павінны whatever быць that дзесьці object паблізу. is in there, І што бы гэта за I bet аб'ект it's- там не быў, я ўпэўнены, што ён I цудоўны. do wish I could wander inside. Як бы мне It would хацелася be зайсці nice to look ўнутр. up some old friends. See if Цудоўна было they're in пабачыць старых сяброў. good spirits. Паглядзець, ці яны ў добрым здраві, ну альбо ў добрым духе. So close, yet so far away. Добра. Тут шмат чаго. Прям шмат чаго у нас. Я разлічваў, што я прыйду неяк да горада, але неяк не туды не, пачакайце-ка, праз могілкі да горада можна прыйсці. Альбо, можа быць, абысці. Я шчыра, я разлічваў пазмагацца крыху з пачварамі бездані. І ўсё. Ну, тыпу, на гэта мой быў разлік. Трошкі падмацавацца. О, дух. The spirit of a poacher Паляўнічы stands на before аленяў. you. He begs for mercy, but not from you. He has no eyes for you. Ён нас не бачыць, але кагосьці пытае аб міласці. Please, Master Racker. It was Калі ласка, майстер Райкер. I'd never have Гэта killed that deer, памылка. not if I knew who it belonged to. Я бы ніколі не забіў бы гэтага аленя, калі б я ведаў, каму ён належыць. Добра. Майстер Райкер забіў нейкага чала. За тое, што ён проста паляваў не там, дзе патрэбна. У нас ёсць косці дзесьці? Я чакаў, нам казалі, што тут шмат пачвар бездані, але я бачу 0. Зараз я літаральна, як звычайна, я зараз скажу і з'явіцца, не? Опа, там пачвара. Алень. Алень бездані. Паглядзіце на гэтую прыгажосць. Жывёлкі, вам не падаецца нешта дзіўнае з вашым сябрам, а? Я, до речі, 14-го ўзроўня, гэта непростая задача будзе. 4 аленя стаяць, я ж аленя, deer. До речі, а то я зараз буду казаць алень, так. Перекладчик кажа, што алень. 4 аленя стаяць у радок каля разваліваючыся алтара. 3 стэг. Ну, стэг гэта ж мужчынскі алень. Ну, по типу, вось. Так.
Fawn colored and hearty, gaze calmly eyed at great black skeleton glowing an eerie green. Ну, короче, ось серед їх стоїть один, який виглядає ніяк не так. Описання як видається. Трошки по-іншому виглядає, так? А зараз. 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 Что? Гук. Просто. І он згадає... Я не ведаю, що вони тут роблять. Тим часом олені. Роги є, значить так само олень. Так, я думаю. Живьолам пофіг на назви. Це наша термінологія, це інше. Я не такі добре, дренна. Усьо. Ну, типу, для їх. Виключно егоїстичний погляд таке. Умешаться можно, а можно поставить понадирать. Давайте поставим понадираем. А мы уздымемся. Добре. Уй, оленей культ тут, блин, чат. Это самый маўклівы. Блин, 14 уровень. Давайте протягиваем надирать. И мы знищаем. And we destroy. The four deer suddenly fall silent and stand stock still. І не змовкають. The void-woken deer turns its head to you. Great antlers glowing Так, in the пачвара purple бездані, shade. олень бездані поворачивается до тебе. Его великие роги светятся у тембры. З'їдіть його в очі. Упс. Так. Ау. Не. Ау. Мінус уся фізична броня. Так. Зразумеў. Рикошетом мы их не дотягнем. А де 4-й? 8 там далеко, так? Ёсць у іх хтосьці паслабей. Трэба выносіць больш слабых. Вось гэтых бакавых, а гэтага цэнтральнага можна ігнараваць пакуль. Давайте отстреливаем. Шаковали яшчэ неблага. Рикошет не спрацуе, гэта не спрацуе, просто по звычайнаму страляем. Так, он пропустил свой ход, правильно? Пропустил. Удобно. Накидываем вертание магичной брони. Лячение кидаем. Ухиление давайте на Фейна, может быть. На кого бы лечение? Не, так, ухиление давайте на Фейна. Раз. Лечение на Лойс. Потому что мы ведаем, как это скончивается. И паскарэнне. У нас есть яшчэ один пункт. Мы можем кинуть альбо натхнение, альбо паскарэнне на усіх. Давайте натхнение. Так. Ты можешь зарабіць рывок? Скорочваць гэтых двух. Цель заблокаваная. Па-па-па-па-пам. Давайте один круг так. Я прокинем гэтых оленяў. Ну, аднаго з іх, як мінімум. Цудоўна. І я спалучуся вось з гэтым оленем, які стаіць вось тут. Зараз усе пашкоджанні, які ідуць у чырвонага прынца, яны будуць ісці ў яго таксама паўтарацца. Так. Фейн, ты спалучыся вось з гэтым оленем. Любые пашкоджанні, якія пойдуць зараз Фейну, паляцяць яшчэ і у таго жа, так? А зараз масавыя атакі розныя. Так, запаволілі іх. Цудоўна. І давайте фізічную броню няхай вяртаем на ўсіх. Ёсць. Ён усё яшчэ спрабуе атакаваць Фейна. Цудоўна. Зараз рикошет, да рэчы, павінен спрацаваць. Не спрацаваў. Ладно. Натхнение нам не патрэбна. Можна, конечно, заскочыць за яго. О, да рэчы, давайте так зробім. Ён адсюль будзе файна атакаваць. Адзіная атаку адсюль ён не правядзе. Конец хода. Паскарэнне на ўсіх. І зараз будзем атакаваць чым-небудзь
Ось гэта, так от, маланкай. Шакавалі двух. Цудоўна. Давайте-ка далей кантралюем іх по максимуму. Заблокавана, заблокавана. А вось гэтага можна рывок зрабіць спакойна. Так і зробім. Мінус ход у гэтага будзе. І правакацыя. Ёсць. Фаербол. Трохі трапіла ў чырвонага прынца, але гэта не вельмі праблемна. Раз. Паскарэнне на Іфана. А Фейна, блин. З Фейном на Іфана. Фейн і Іфан я блытаю. Падобныя імёны. Так. Іфана паляпшаем. Ёсць. Гэта паходзіць, гэтага я не пазбегну ніяк. Оп. Апракінулі Фейна. Зараз пачынаем дабіваць. Так. Мы робім... Гэта хутчэй за ўсё... у яго 100 здароўя. Давайте один стрэл зробім, там паглядзім. Ёсць. Мінус 1. І зараз настрэльваць будзем. Вось гэтаму. Амаль. Добра. Чтоб за яе так зрабіць, мы зможам дацягнуцца? Не, не зможам. Не, давайте вось гэтага настраляем льдом. Можа быць заморозим. Заморозілі. Цудоўна, ён ход прапусціць. Ці ёсць у мяне што-небудзь яшчэ што зрабіць? Не, пунктаў дзеяння не хопіць. Ладно. Станем вось сюды. І праварот. У гэтага адкрыт. Давайте яго даб'ем полымем. Ёсць. Лёгка. Аленькі ідуць просто без праблемаў. Яны не такія небяспечныя, як можна было падумаць. Разбіраемся яшчэ вось з гэтым аленем. Я магу яго замацаваць, каб ён не змог нікуды збегчы. Цудоўна. Мне шчасце тое, што ў іх брані ніякай няма, таму я магу спакойна разбірацца з цэлямі, якія, па ідэі бы, мне былі пагрозай даволі. Можа быць, яны ў бліжнім баю і небяспечныя, капец, але я стаю адсюль і просто страляю. Не даю ім хадзіць увогуле. Вінтербласт. Ахалодзілі і яшчэ зверху вось гэтым. Заморозілі. Усё, ход яны свой прапусціць. Давайте-ка скокнем. Ворога такім чынам мы не атакуем, але вось адсюль можна пакідацца шчытом. Давайте фізічную броню на Фейна. Оп. Зноў будзем генераваць фізічную броню усім паблізу і трошки больш. Так, сканцэнтруемся зараз на гэтым хлопцы. Ёсць. Вось жа ж. Дабіваем таго замарожанага аленя. І можна сканцэнтравацца на апошнім. Дарэчы, натхненне не патрэбна? Патрэбна. Давайте мы ўсё кінем. Можна кінуць аслапленне, можна кінуць рознае лячэнне. Мне падаецца, я і так даю рады. Давайте маланкай просто буду фігачыць. Асляпленне ранавата. Давайте ухіленне на Фейна. Ёсць? І нават я не ведаю, просто прапусцім ход. На жаль, фізічная броня яшчэ засталася ў яго. Рыўка ніякага няма, для удара мне патрэбны 3 пункты дзеяння. Давайте сходзім. Паб'ем яго. Ось табе атрута. Дарэчы, лепей было бы накласці... там яшчэ былі статусы неблагія. У нас ёсць нейкі навык, які можна яшчэ на панельку вынесці, не?
Я, можа быць, забыўся нешта. В пачуваннях у мяне не ўсё на панелі. У мяне дакладна не ўсё на панелі. Не ўсё вывучанае тут ёсць. Ух. Так, давайте тады. Гэта ўсё паздымаем. Нам трэба парадак тут навесці на панелі прям зараз. Я вось гэтага не бачу на панелі. Я вось гэтага не бачу на панелі. А гэта ёсць? Фаербол ёсць быў. Вось гэта ёсць. Усё, астатніе, мне падаецца, ёсць. Тут 2 скілоў не хапала. Якія яны? Адзін за 2, другі за 2 таксама. Добра. Шукаем, дзе нашы тройкі пачынаюцца. Ось наши троечки. Так, по краху места скончивается на панели. Там есть переключение поміж радками панели, але я бы хотел, каб тут было просто 2 радки. Мне было бы простей. Так, ладно, вось зараз ён что-нибудь блокуецца яно фізічнай бранёй блокуецца. Давайте паспрабуем что на фізічную броню ему паўдзельнічаць. Цудоўна. Усё, яго паздымалася ўся броня, мы зараз што не наносім, будзе ўсё карысна. Шок. Все, что магчыма, нанесем ему. Зараз ён нам уже ні халеры не зробіць, потому что мы яго будем опрокидывать, бить. Раз. Уже больше не хватает. Так, і здымем яму лячэнне, каб ён не... Блин. Что? Гэты скилл ён толькі в упор. Так ён мне не такі карысны, як можна было подумать. Блин, я думал, такая корыстная рэч, але яна так далеко пробую. Ну ладно. Іфан, трымай. Паляпшэнне і паскарэнне, Іфан, таксама трымай. Будеш настрэльваць там. Спынем яго там, дзе ён знаходзіцца. І будем далей настрэльваць просто. Амаль гатовы. Вельмі простая бойка атрымалася. Ну вось. А я думаў, што будзе складана. Дзіўны крышталік. Культ оленяў быў спынены, чат, усё ў парадку. Вы думалі, што алені захопяць увесь у свет? Яны не захапілі. Дзякуючы каму? Нам. Зараз мы самі ў культ пераўтварымся, давайте паразмаўляем з алтаром. The ancient altar before which the deer crowded sits stark in the dappled forest light. Something about it draws you in. It seems to emit a faint, pleasing heat. Старажытны алтарь перад вами, вакол якога перад гэтым згрудзіліся алені. Сід Старк. Старк я не ўпэўнены, што гэта такое, але знаходзіцца карацей у прыцішаным святле леса. Хтосьці наконт яго прыцягвае вас. Ён быццам бы як гэта, эміт. Выпускае слабае прыемнае цяпло. Так, глядзець канструкцыю, паспрабаваць знайсці крыніцу цяпла. Камень выглядае тым, чым ён з'яўляецца. Акрамя крыху чырвоных пяцен на плям на ім, на верхняй зверху на ім. Нічога дзіўнага на ім не бачна. Добра, давайте памолімся. The air stirs, as though someone had appeared and taken a seat upon the altar.
Паветра рухаецца, быццам бы хтосьці з'явіўся і сеў на A алтары. soft sound wells around you, a gentle hum, like a parent's. It is comforting. Мы такое уже сустракалі. А, мы сустракалі такі алтар далей, зразумеў. Просто тое ж самае ўзаемадзеянне. Ладно, давайте. Мяккі гук вас ахутвае. Gentle hum. Добра, карацей, прыемная мелодыя, быццам бы ад бацькоў. Яна супакойвае. Больш супакойвае, чым любыя увогуле адчуванні ў сусвеце могуць супакоіць вас. A soothing sensation dips and waves through you, entering you from the Супакоючае air. адчуванне As the feeling fades, you realize you become як там? replete with source. Божухна, гэтае апісанне, гэта не зусім не на хаду перакладаць, зусім. Гэта настолькі мастацкі. Карацей, мы адчуваем прыемнасць ад алтара. І пачуццё знікае, вы разумееце, што вы напоўнены A gentle крыніцай. voice vibrates within your ears. Soon. Ага. Спакойны голас вібрыруе вакол вашых вушэй. Ужо хутка. Што бы гэта не значыла. У нас ёсць нейкі квест з'явіўся. І тут ёсць яшчэ куфар. Ну. Дарэчы. Там ёсць статуя. А статуя у нас... Зразумеў, на ўзбярэжжы там з таго боку. Ну, давайте далей тэрыторыю глядаць. Ну, правильно. Я толькі хутенька пагляджу, можа на працы нешта напісалі. Бо ўжо час пакраху скончваць. Аддаецца ўсё ціха. Але, можа быць, мы сабе яшчэ можам дазволіць нейкае ўзаемадзеянне адно. Ну вось мы зараз да перчыка дойдзем, да танты перчыка. Толькі перчык самого з намі няма. Зараз дойдзем і потым загрузімся, тады перчык з намі з'явіцца. Мы ведаем, як гэта працуе, скарыстаемся гэтым. Чтоб гэта не сабраў. Вось з гэтымі у нас яшчэ бойка адбывалася, але яны тут дзіўныя трохі. Давайте... Магістр Карутерос. Так, Тирил і Даяна. Давайте, што тут адбываецца? The runaway scion from Fort Joy. Her face looks different, alight with fervor. Так, хто яна такая? Я уже не памятаю. Стайн из Форта Джой. Это... типа один з эльфаў з Форта Джой? Добра. Вы пазнаеце Даяну, одну са збеглых саянаў, нашчадкаў з Форта Джой. Яе твар выглядае іншым, быццам бы напоўнены, які свеціцца ад запала. Ты, я папереджваў цябе не ісці за мной. Так, сказаць, што мы за ёй не ішлі, мы проста яе выпадкова знайшлі. Выпадкова? Ты? Her face, tight with rage, suddenly slackens. She winces. Яе твар, поўны лютасці, раптоўна расслабляецца. Яна wins. Яна моршыцца. Выбач. Так, броня папярэджвае аб злодзеях. Я не чакала сяброў. Гэта тая, якая з жывой бранёю. Ага. Яе броня размаўляе з ёй? Думаеш, я звар'яцела? Гэта забрала мае споры, але мая броня знайшла яе. Я нешта такое памятаю. Яна паказвае на звязанага магістра, а потым замірае, быццам прыслухоўваючыся. Так. Я ўзгадаў, яна на караблі была. Там быў карабель разбіты, на якім яна змагалася з магістрамі. І
І вось зараз яна размаўляла са сваёй бранёю, так. Так, прасцей ім проста паказаць, ідзем. Watch, do not touch. Глядзі, не кранай. Come here, Duran. Кажа нешта на эльфійском. The Magister's scream bubbles beneath putrid gas and is cut suddenly short. Эй, мне Іфана забіла. Що за лухта? Гэта што за лухта? Боже, ну ладно. До речі, гэта могло б быць забіць перчыка, там мы не загружаемся. Мы не загружаемся, таму што гэта заб'е перчыка. Таму мы не робім гэтага. Нам прасцей зарэзурекціць Іфана, чым вазіцца з перчыкам. The corpse rocks gently, as if shifting in sleep, and then splits to release. Ну, карацей, труп быццам бы разрывае, з яго вылазяць лозы. The creepers knit silently together to weave a pair of gauntlets. Diana tears them free, something close to worship. Літаральна, гэта з таго, што ты літаральна перад гэтым споры сабраў. То бок калі бы я споры не сабраў, выбуха бы не адбылося. Тады можа быць і перчыка можна. Давайте загрузімся. Мне просто скрутак шкада. Што цікава, Фейну-то без розніцы. Іфан помер толькі таму, што ён стаяў паблізу каля Фейна. Атрымліваецца. То бок, па сутнасці, калі бы проста стаялі як стаялі, то было бы ўсё добра. Вось, і перчык заявіўся. Усё добра. Нагадваю, ён ніякі не перчык, просто гэта... Моя невялічкая памылка пераўтварыла яго ў перчыка, і зараз ён будзе перчыкам да канца свайго жыцця. Да канца якога засталося не тое, каб шмат. Так, споры мы не кранаем. Размаўляем так же сама. Фейн усё роўно памірае. Не Фейн, Іфан усё роўно памірае, таму што просто крыва становяцца персонажы. Яны просто крыва становяцца. Трэба адшапляць іх ад сябе, каб яны не паміралі. А чаму Ренна, так? Так, усё, Фейн застаецца сам па сабе. Зараз, можа быць, і перчык будзе паміраць. Перчык, калі ласка, не памірай. Срань. Лоис. Лечи перчика. І броню на яго. Наколькі гэта магчыма? Хутчэй, скончыць. Не-не-не, не памірай. Не памірай, перчык. Ён атрымлівае пашкоджанне. Кожны ход. Отстой просто, я скажу. Раздражняе. Прямо раздражняе. Абсолютно без прычыны у мяне ёсць праблема, якую я не павінен вырашаць увогуле. Типу, я ведаю, што я жадаю. Што за хрень? У мяне перчык спрабуе памерці зараз. Ага, ён будзе не скончвацца, так? То бок мне патрэбна яго падтрымліваць перчыкаў жывым, таму што ён не збяжыць за гэта проста. І мне патрэбна ўдзельнічаць у размове, якую я зараз... Чат, я не буду зараз перакладаць гэта, таму што... То бок нейкая. Можа, у мяне ўжо ёсць споры, не ведаю. Так. No. It is a beautiful act. The thief is unworthy soil from which to grow, but it hurts her. Выглядае так, што споры яе ўвогуле, ну, змяняюць, паглынаюць. Яны ўздымаюць мяне. Споры кажуць. А нашчадкі размаўляюць з гэтым самым дрэвамі продкаў. Кожным кавалкам яны становяцца ўсё больш яснымі. Яны паказваюць мне ўсё больш. Сусвет, дзе мы не ахвяры, але паляўнічыя. Сусвет, дзе яна хапаецца за галаву, быццам бы спрабуе яе прачысціць. Так, трэба перчыка далей лечыць. Але гэта нам трэба даведацца. Так. Усё.
Мы выцягнулі гэтую размову. Можа быць, спора і была. Я не ведаю. Адкуль я ведаю? У меня што столькі прадметаў я усялякага бяру. Добра, ну як мінімум не трэба скруткі The выкарыстоўваць. elven warrior greets you with a scowl. Keep walking. Hush! The ancestor speaks. She places a hand on her armor. Eyes Цішэй, shut, продкі as if кажуць. straining to Яна hear. кладзе сваю руку на сваю браню, яе зачыняе вочы, заплюшчвае вочы, быццам бы спрабуе прыслухацца. Ага, і гэта знікае. Яно павінна быць цэлым. І тады продкі змогуць вольна размаўляць. Казаць вольна. Так, чай да ўсё. Если ёй усё ў парадку. Са мной павінна быць лепей. Нашчадак чуе продкаў, а я чую толькі шэпт. Трэба скончыць браню. І тады продкі нам дапамогуць. Усім нам дапамогуць. Мне падаецца, ні халяве не дапамогуць і будзе дрэнна. Але раз уж яна тут стаіць, так. Я магу її адправіць куды-небудзь, каб яна ў бойцы не ўдзельнічала. Блін, уже часу не той, каб ёсць. She places Спытаць яе планы, калі будзе скончана браня. Не, не мае планы. Гэта планы гэтага, прысутнасці ўнутры. Яно паказвае мне гэтыя рэчы. Так, ну гэта яно ўжо казала. She places Спытаць, ці яна ведае, колькі ёй спор не хапае. Дзве. Ага, одну забралі ў чорныя ямы непадалёку, а іншую ў Аркс. Тады яна туды хутчэй ўсё адправіцца. Ну, гэта не мая праблема. Маджи Кокерел. Маджи Кокерел, так, ўсё правильно. Я гэта не перакладу. Давайте Папа? Папа. Так. Так. Маджику Кірелю нагадаць сабе, каб мы больш пра яго даведаліся потым. Распавесці яму, што яго вось яго сын ад вялікай Марч і, на жаль, яна ўжо памерла. Яну згадвае яе. The rooster looks his son over. First Аглядае one свайго evil сына. eye, then the other. Спачатку адным вокам, потым іншым. У яго мае вочы. Але я не бачу нічога, акрамя бездані, якая знаходзіцца ўнутры. Забей яго зараз, альбо ён нас потым усіх заб'е. Папа? Добра. Давайте, мы захаваліся перад гэтым, зараз яшчэ гэтае захаванне зробім. Падміргнуць, сказаць, што мы паклапацімся аб перчыку. Ён дасць нам узнагароду, але руны розныя, што там? Я не ведаю, руну возьму. Пачакайце-ка. І вось мы забілі перчыка? І ён проста памірае? А чаму ў папярэдні раз была бойка? Складаная бойка. Зараз ён проста перчык помер. Я такі, типу, я разберуся з ім. І ён такі, добра. Ладно, тут нешта і карыснае яшчэ. Добра, чат. Я там нешта пазбіраў, усё круто, але трэба ўжо бегчы працаваць. Прям я затрымаўся. Перчык мінус, карацей, віншую. Мы такая сабе маці, але ад перчыка мы нарэшце пазбавіліся. Вось. Давайте прям захаваюся, яшчэ захаваюся. Дзіўна, што бойкі не было. Можа, тады іншы варыянт узяў? Можа быць. Дарэчы, можа быць. Давайте пераправерым гэта ў наступны раз. Захаванне ў мяне ёсць, а зараз яшчэ адно зраблю, таксама асабістае. Будем ведаць, што гэта яно адно за адным.
Добра, добра. Я, можа быць, неуважлив. Можа быць, я тады адмовіўся і вырашыў на потым, але... Таго варта. Не ведаю. Але нарэшце мне ніхто не будзе перашкаджаць у бойках, акрамя мяне самога. Добранька. Я зараз вас буду перадаваць далей. Сам пабягу працаваць. Заўтра у нас... Што ж у нас перамагло на заўтра? У нас... Пачакайце, сёння ж пятніца. Так, сёння ж пятніца, нешта... Пардон, мы рулетку круцілі. Мы круцілі рулетку, мы рок-трейдер будзем у чацвер гуляць. Добра. Тады, гэта атрымліваецца, гэта ж канец тыдня, ачмурэць. Віншую вас с концом тыдня. Вы можете спокойно ісці адпачываць у тых, у каго уже працоўны дзень скончваецца, таму што для кагосьці ён рэальна ўжо можа скончвацца. Не так далёка засталося. А я пайду толькі пачынаць працаваць, у мяне яшчэ перада мной цэлы працоўны дзень. Такія справы. Вам жадаю добрага дня, добрых вам выходных. Мы пабачымся з вами у панядзелак на таўматургі. Можа быць, дзе-небудзь у выходны запушчу стрым, ёсць такая верагоднасць, таму што там планы паходу зменяцца. Выглядае так, што зменяцца. Я буду займацца чымсьці іншым. Паглядзім. Хто у нас чым займаецца? У нас зараз Nine Ravens гуляе ў Darkwood, Руді гуляе ў Рутін, Курісу ў Мафіі, а я больш нікога не бачу. Добра. Так, да Nine Ravens мы не так даўно заходзілі. Так, да Курісу таксама. Мне падаецца, нават да Руді я даволі даўно не закідваў. Давайте да Руді пойдзем сёння. Трохі вам хорарка будзе. Рутіннага хорара вам будзе. Ось, ляцім да яго. Вам раю добрых выходных, побачымся. У панядзелак таўматург, можа быць, на выходных дзесьці запушчу яшчэ стрым. Я не ўпэўнены. Не ўпэўнены, але планы змяняюцца, мне падаецца. Зараз. Прям зараз змяняюцца. Летим.